У эфіры радыё Свабода, з вами Валер Каліноўскі. Наша камера ўсталяваная на падворку Міколы Статкевіча, апазіцыйнага палітыка, які сёння на 19-ю гадзіну заклікаў беларусаў правесці акцыю ў цэнтры Менску пад назвай «За мірную Беларусь». Гэта акцыя пратэсту супраць сумесных расійска-беларускіх вучэнняў «Захад-2017». І мы знаходзімся тут таму, што мы хочам з ім разам праехаць ад яго дому да Кастрычніцкай плошчы Менску, ну таму што не выключаем такой магчымасці, што, як і было ў папярэднія разы, акцыя можа быць папсаваная тым, што Міколу могуць затрымаць. Мінулы раз 2 разы даішнікі 3 ліпеня, здаецца, спрабавалі спыніць ваш паход, Мікола. Ну і паколькі у нас яшчэ ёсць некаторы час да такое рушыць таксі, і Мікола з жонкай Марынай паедуць, спытаць яго, чаму такая акцыя патрэбна, чаму яна актуальна, чаму вы заклікалі? Ну, па-першае, гэта не я заклікаю, гэта Рада Беларускага нацыянальнага кангрэса. Это ее рашэнне, і я тут не адзіны далёка арганізатар, і калі б я апынуўся на 20 сутак на сутках, то акцыя все роўна была праведзена. Вось зараз я атрымаў інфармацыю ад Владзіміра Нікляева, які ляціць з канферэнцыі ў Гданьску, ён ужо ў мінскім аэрапорце, калі яго там не затрымаюць, то ён таксама паспее на акцыю. Іншыя людзі таксама гэтым займаюцца. Чаму мы пайшлі на такі крок? В сувязі з вайсковымі вучэннямі «Захад-2017», у межах якіх на нашай тэрыторыі апынецца некалькі тысяч па афіцыйных звестках расійскіх войскаў. Гэтыя вучэнні праводзіліся і раней, і яны не выклікалі такой турботы, але это была іншая эпоха. Цяпер, пасля падзей у краіне, калі побач з намі ідзе вайна, войскі аднаго з бакоў канфлікта на нашай зямлі і каля межаў другога боку канфлікта, гэта вельмі небяспечна. Тым больш, што ў Расіі зараз эскалацыя такое напружання ідзе з краінамі НАТО, і это таксама, калі іх межаў гэтыя вучэнні праводзяцца. Это ўсё вельмі пагражае нам, пагражае нашай бяспецы, міру на нашай зямлі і нават нашай незалежнасці. Лепш, каб гэтыя войскі адразу сабралі ўсё, што яны прывезлі, і з'ехалі адсюль. Калі яны паспрабуюць тут застацца або пакінуць сваю вайсковую тэхніку, мы будзем разглядаць это як акт агрэсіі супраць Беларусі. Каб папярэдзіць ад гэтага, каб паказаць, што ў Беларусі гэтым незадаволены, і ёсць людзі, якія будуць абараняць суверэнітэт, мы праводзім гэтую акцыю. Таму што, на жаль, расійскія палітыкі, яны вельмі часта робяцца ахвярамі ўласных фантазій, міфаў уласных. І чамусьці ў іх там такі шырокі міф, што беларусы ўсе прагнуць аб'яднацца з Расіяй, просто войти в склад. І от тут Лукашенко там крыху упіраецца, і ніхто, і калі тут паспрабаваць нешта зрабіць, то ніхто пярэчыць не будзе. Так вот, мы хочам паказаць, што не то, што пярэчанне, будзе барацьба, лепш давайце проста, кажуць, ну, мы не можам перашкодзіць прыехаць ужо, прыехалі, павучыліся і з'ехалі. Спадар Мікола, ось пазаўчора Александр Лукашенко казаў, што давайце супакоім людзей, не будзем больш абяцаць гаварыць, што не, тут мы не нясем некай пагрозы гэтым вучэнням, проста правядзем шараговыя вучэнні. Але ўчора прэзідэнт Украіны Парашенко зноў сказаў, што няма пэўнасці, няма гарантыі, што з беларускага боку не пойдзе агрэсія расійская на украінскую тэрыторыю. У тым ліку, як я зразумеў з вашых слоў, і няма гарантыі, што расійскай агрэсіі супраць Беларусі, куды прыходзяць гэтыя войскі. Якая, на вашу погляд, верагоднасць, колькі адсоткаў таго, што гэты, скажем, негатыўны, непажаданы варыянт можа сапраўды развіцца? Ведаеце, калі такое здарыцца, бо яно здарыцца незалежна ад волі Лукашенка, таму што яго ніхто пытаць не будзе, ён уже настолькі тут на ўтрыманні у кішэні у Пуціна, пытацца не будуць. І проста ўсё залежыць ад нейкіх унутраных расійскіх разлікаў, пра якія мы не можам нават думаць. Калі нехта там палітолагі любіць лагічныя всякія пабудовы рабіць, а хто лагічна меркаваў, што Расія далучыць да сябе Крым і выключыць усе гэтыя, скажем так, наступствы, якія яна зараз мае. Хто меркаваў, што будзе вайна на ўсходзе Украіны? Там іншая логіка. І яе цяжка іншы раз зразумець. І нават калі імавернасць 5%, это уже вельмі шмат, улічваючы крывавыя наступствы. А яна ж не 5, яна болей. Хай не, ну, кажуць, не 50, не 30, але яна вельмі істотная для такого ўзроўню небяспекі. Таму лепш папярэдзіць, чым расклёбваць гэтыя крывавыя наступствы. Яшчэ раз паўтараю, Беларусь
павінна быць нейтральна, як напісана ў Канстытуцыі. Нам не патрэбны тут любыя войскі, тым больш войскі краін, якія вядуць вайну. Ні расійскія, ні любыя іншыя. Мы тут самі паміж сабой давайте разбірацца. Бо спачатку яны прыязджаюць са сваімі войскамі, танкамі, потым пачынаюць воевать з некім, а наша тэрыторыя просто робіцца аб'ектам удары, мы ўцягнуты ў вайну. Колькі разоў уже было такое, мінулай вайне другой сусветнай, колькі мы згубілі, ні один народ столькі не згубіл, 40% насельніцтва. Мы уже хопіць, наваяваліся, таму мы сяпром з усімі добрыя адносіны хочам мець, але калі ласка, без вашых салдат, танкаў і гэтак далей. Ну вось я магу згадаць прыклад Вольгі Гарачкі, якая паехала ў Барысаў да свайго сына, і яе сустрэлі расійскія вайскоўцы, затрымалі. Ведаю, што былі і іншыя такія затрыманні на іншых палігонах, што дзейнічалі расійскія салдаты, афіцеры, і нават расійская пракуратура вайсковая ўжо туды прыехала. Яны ўжо тут вырашаюць, каго затрымліваць, каго пускаць, каго не пускаць. Гэта ўжо да пытання суверэнітэта. Это ўжо все, яны паводзяць сябе як гаспадары на гэтай зямлі. А што калі яны не паедуць, а застануцца? Таму трэба паказаць сваю волю, свой пратэст, сваю рашучасць. І рабіць это трэба не там, дзе сабак гуляюць. Бо калі вы дэманструеце, што мы будзем са зброёй у руках бараніць незалежнасць на месцы для выгула сабак, насамрэч вы будзеце дэманстраваць сваю нерашучасць, сваю баязлівасць. Такое робіцца толькі ў цэнтры Мінска. Як гэта робім мы? Зараз падышоў тэлеканал Белсат, дай ім задаць пытанне. Добрый день. Добрый день. Распавядзіце, якія сённяшнія чаканні у вас, што можа быць, ці зможаце дабрацца на вашае меркаванне? Ну, я спадзяюся, што як і 3 ліпеня, дзякуючы вашай моцнай ахове, я здолею дабрацца да акцыі і ўзяць удзел у ёй. Калі гэта нават не атрымаецца, то я ўпэўнены, што акцыя пройдзе годна, таму што беларусы гатовы бараніць сваю незалежнасць. Такіх ужо дастаткова. Крытычная маса, скажем, здольная абараніць краіну, Беларусі ўжо ёсць. Так што я думаю, што сёння акцыя пройдзе по-любому годна. Але колькі чакаеце людзей? Я не гадаўка. Вот столькі прыйдзе, значит, столькі людзей гатовы. Мы бачым, каля вас тут мегафон ляжыць, вы падрыхтавалі нейкую тэхніку апрача мегафона? Безумоўна, калегі займаюцца гукаўзмацняльнай тэхнікай, але я, як чалавек уже так дасведчаны, ведаючы, што іншы раз тэхніку затрымоўваюць, я заўсёды маю резерв. Вот это резерв, это просто звычайны мегафон, это резерв галоўнакамандуючы, это уже на всякі выпадак. Калі ён не спатрэбіцца, то не спатрэбіцца, а раптам тады хоць будзе хоць нешта. Тое, што я маю ў руках, на то я разлічваю. З другога боку, улічваючы, што на мне там вісяць 15 сутак, калі затрымаю, то страта таксама будзе не такой вялікай. Таму што зараз уже адкрыю невялікі сакрэт, створаны рэзервовыя групы кіравання, якія маюць сваю тэхніку і падрыхтаваныя да кіравання акцыяй. У выпадку нават ізаляцыі ўсіх лідараў. Так што, але мы зараз бачым, што пакуль што не бяруць, і Владзімир Некляеў на дзень раней перанёс там свой выступ, яму каштавала гэта шмат нерваў і спрэчак, перанёс на Гданьскім форуме эканамічным свой выступ раней, і там на перакладных неяк здолеў дабрацца, ён тэлефанаваў мне недзе па палове на пачатку на 6 тэлефанаваў мне ўжо з мінскага аэрапорта. Я спадзяюся, што ён здолее прайсці памежны кантроль і будзе з намі. От калі мы будзем ужо ў машыне, здолеем патэлефанаваць ужо са свайго боку і паглядзець, як ён там адчуваецца па голасе, што яму каштаваў гэты пералёт з учарашняга вечара да сёння. Вельмі, цяжка, таму што ён, мабыць, не спаў. Але ён, калі даедзе, ён чалавек так ён здолее сканцэнтравацца, ён здолее, весь свой тэмперамент, эмоцыі, падарыць тым, хто прыйдзе. Мікола, я не магу не выказаць захапленне вось гэтым асяродкам, дзе вы жыце, этим садам, кветкамі, гэтая вуліца, гэта райскі куточак. І гэты райскі куточак
мае небяспеку быць страчаным, так? Ну, Яндарайскі зрабіўся дзякуючы працы людзей, гэта бацькоў Марыны, яе самой. Гэта тут як вёска, тут як жывуць небагатыя людзі, тыя дамы, бачыце, такого простенькія. І яны не падлягалі зносу да 13 верасня мінулага года, бо 12 верасня я правёў дэманстрацыю супраць пратэста супраць фальсіфікацыі парламенцкіх выбараў так званых. І наступны дзень дэманстратыўна ўлады памянялі генплан забудовы Мінска і ў эту вулку таксама ўнеслі пад знос. І, на жаль, такая беда і такая трагедыя напаткала гэтых людзей, зараз усе ў роспачы, таму што... Шансаў няма пазмагацца за захаванне? Прайграныя, але ўсё роўна, канешне, людзі будуць змагацца. Ну, раскажыце нам, як ідзе змаганне, бо вельмі цікава. Вже трэба ехаць. Так. Добра, ну так, але я хацеў сказаць, што каб адстаяць Беларусь, трэба сваю хату адстаяць спачатку. Як вы лічыце? Я думаю, што вы маеце рацыю. Таксовку. Дзякую. Першае, што робіць улада, робіць нас бездомнымі, скажам так, менавіта таму, што пачуццё гаспадара ей да крайнасці, скажам так, невядомае, чужое і страшнае. Дзякую вялікі. Ну вось уже зараз 6 гадзін 5 хвілін. Пачатак акцыі на Кастрычніцкай плошчы Менску запланаваны на 19-ю гадзіну. Прыехала таксі, дзе сядзе Мікола з жонкай і паедзе на плошчу. Спадзяемся, што без прыгодаў, ну але мы будзем сачыць з суседняй машыны. На плошчу Перамогі, каб глядзела, кветкі складаць будзем. Ага. Чаму на плошчы Перамогі кветкі складаць? Таму што там у тым ліку помнік беларускім партызанам. І мы хочам звярнуцца да іх досведу, да этой традыцыі паказаць усім. Ну не думайце, што мы такія спакойныя, мірныя, рахманныя, і з намі можна па-усялякаму. Паглядзіце на гэты помнік і успомніце эту гісторыю беларускіх партызан. Тут зямля гарэла. Дзякуй. Мікола, папрасіце кіроўцу, каб не спяшаўся, бо раптам светлафоры розныя іншыя, мы будзем ззаду за вамі ехаць і сачыць. І сачыць. Я удзячны калегам, я не ведаю, незалежна ад таго, даедзем мы ці не, але я удзячны, што вы адгукнуліся, што вы хочаце дапамагчы, скажам так, мне даехаць пры сведках, а сведкамі зараз з'яўляюцца, мабыць, дзесяткі тысяч людзей, якія назіраюць нас у прамым эфіры. Дзякуй, сябры. Едзем, такім чынам сядаем машыну і будзем рухацца услед за таксоўкай, на якой едзе на акцыю Мікола. Гэта зроблена таму, што, канешне, чакаецца і не выключана, што яго могуць атрымаць улады для таго, каб спрабаваць сарваць гэтую акцыю. Нешта не адчыняецца, нашыя дзверы. А давай я знутры паспрабую. Ехаць. Так, спадзяюся, мы зараз дагонім таксоўку Міколы. Мы іх папрасілі не спяшацца. Сапраўды прыгожая вуліца, такія зялёныя двары, дамы небагатыя. Але вельмі, як я б сказаў, не ў кожнай вёсцы так шмат зеляніны, кветак. Агародаў тут не бачна, ну не так шмат. Відаць зямлі. Ось мы бачым адзін транспарант, на ім напісана «Мой дом зносіць незаконна». Людзі такім чынам пратэстуюць супраць зносу усёй гэтай вуліцы, у тым ліку на гэтай вуліцы Мікола Статкевіч жыве. Побач руіны нейкія лошыцкай сядзібы, вялікі лошыцкі парк, прыгожае месца зялёнае, адно з прыгажэйшых у Менску. Сапраўды тут ціха, прыгожа і прыемна жыць. І калі дасталася ў спадчыны такі куточак, то, канешне, шкада яго страчваць. Ага, мы бачым, што вось наперадзе там таксоўка. А другая машына хіба это тэлеканал Белсат? Так, тэлеканал Белсат яшчэ разам з намі едзе. Мінулы раз 3 ліпеня, калі Мікола на акцыю на дзень вызвалення Менску таксама ехаў праз гэтым маршрутам. Вось, яго затрымлівалі 2 разы тады Олег Грудзіловіч.
Так, шановні глядачі, сувязь криху псується, тому що кепський рух. Ну, давайте будемо даруємо, тому що ми під час руху стараємося передавати. Не часто це відбувається. Зриваються сувязь з сотами. Ось. Ну, так я хотів сказати, що 2 рази 3 липня даїшники спиняли цю таксовку, ось. Але Миколу не затримали, акція врешті прийшла, і він був покараний за проведення несанкціонованої акції, тоді Микола на 15 суток, які догетуль не відбив. Тому фактично в будь-який момент міліція може затримати Миколу Статкевича на те, щоб він досидів, скажімо, ці 15 суток. Ось, раніше, зовсім недавно, він 5 суток відбив покарання, як ще за веснові акції, і многі міркували, так допускали, наваджонка Миколи міркувала, що так само і на ці сутки посадити, тоді б отрималося 20, і автоматично він би знаходився у в'язниці під час сьогоднішньої акції. Ну і більшу частку в ученню так само, бо в ученні пройдуть на території Білорусі, супроти яких і закликав Білоруський національний конгрес провести сьогоднішню акцію протесту. Ці учені пройдуть з 14 по 20 вересня. Поводле офіційних звісток прибуває на їх біля 3 тисяч російських військовців, 10 тисяч білоруських військовців приймуть у їх уділ. Учені проходять на 7 полігонах і ще в одній вёсці Дретунь. Ось, російці вже прибувають, і, скажімо так, велика частка російських військ вже прибула. Наші кореспонденти фіксували прибуття російської військової техніки у Могилевську область, у Менську області, у Борисові є стіни, і в районі Осиповича вже є шмат. Так що на вулиці городов великих вони не трапляються, а ось там на полігонах, на цих невеликих полустанках перегружають свої з платформи свою техніку і везуть. Ці бачимо ми ще машину? Перед нами машина. Так, все в порядку. Перед нами машина, на якій приїхали кореспонденти Белсату, а далі таксовка, де їде Статкевич. Олег пильнує, наш керівця Олег Грузділович, наш кореспондент. Минулий раз він супроводжав Миколу, так само, але тоді було мені зручно, бо він за рулем був. Тоді 2 рази хіба спиняли? Нас спиняли 1 раз, насупроть кафе «Медовуха». Микола вийшов, взяв іншу таксовку. Спинили, сказали, що нібито перевіряти таксовщика хочуть. Микола взяв іншу таксовку, поїхав. Коли ми вернулися до нашої машини, щоб сісти і їхати за ним, то гаїшник вже не мав претензій до цього керівця, відпустив його. Ось це, тобто, показує штучність претензій до той машини. Но нам не вдалося навіть догнати ту машину, що була біля музею мистецького, її так само спинили. І тоді Микола мусив вийти з автомобіля, взяв свою торбу, свій мегафон і пішком пішов на Костричівську площу. Тому я не виключаю, що сьогодні буде те саме. Ну, побачимо. Я думаю, що кожен раз по-іншому буває. Може бути фантазії у представників силових структур. Ось, коли вже у центрі міста, ми мусимо бути більш пильними, бо хочеться, що коли будуть спиняти, то будуть спиняти міновито там. Ну, нам цікаво сочити, що ж буде, як буде відбуватися, будемо далі сочити за цим походом Миколи на площу. Вот. Ну, а тим часом хочу сказати, що справді вот это учення, супроти яких і Микола виступає, і многі інші білоруси, і Білоруський національний конгрес, опозиційні політики. У понеділок збиралися приїхати сюди представники Литовського парламенту, Верховної Ради України, Польського парламенту, щоб виказати своє міркування на конт небезпеки, яку несуть з цих учень. Так ось 6 литовських депутатів сьогодні не отримали білоруської візи. Ось, і таким чином у понеділок вони не зможуть поудільничати у конференції, яку ладить Об'єднана громадянська партія. До речі, на цю конференцію запрошали представників Міністерства оборони Білорусі, але Міністерство оборони Білорусі... Ага. Так, ми бачимо машину Статкевич. Там Белсат веде репортаж просто. Ну, з Миколом уже повторили, Белсат включив свою камеру. Ось,
вот гэтая панядзелкавая канферэнцыя пройдзе без удзелу і літоўскіх дэпутатаў, і таксама Міністэрства абароны адмовілася выказаць сваю пазіцыю, свае меркаванні, чаму это бяспечна. Бяспечная такая, на іх думку, гэтыя вучэнні і не нясуць пагрозы свету і суседнім краінам у прыватнасці. А занепакоенасць гэтымі вучэннямі ёсць і ў Украіне, в першую чаргу, якая вядзе вайну фактычную з Расіяй, якая пацярпела ад акупацыі Крыму і часткі Донбасу, і зараз штодня прыходзяць зводкі аб тым, што на гэтым Донбасскім фронце гінуць украінскія салдаты і гінуць і атрымліваюць раненні ўжо не дзесяткамі, як было ў 2014 годзе, не сотнямі, калі бывалі выпадкі такіх вялікіх баёў, але кожны дзень у выніку вот этой пазіцыйнай вайны паміж расійскімі сепаратыстамі і украінскімі ўзброенымі сіламі гінуць людзі з абодвух бакоў, гінуць у тым ліку цывільныя, нягледзячы на тое, што цяпер фармальна дзейнічае так званае школьнае перамір'е, хоць назіральнікі заяўляюць, што все-таки зменшылась колькасць ахвяраў. Дык вось, у першую чаргу гэтыя вучэнні непакояць Украіну. Таксама яны непакояць і іншых суседзяў Беларусі і Расіі. Непакояць яны Літву, Латвію, як постсавецкія дзяржавы, на якія можа мець расійскія нейкія прэтэнзіі. Расія, якая вось выяўляе палітыку і нібыта на аднаўленне свайго ўплыву на постсавецкай прасторы. І Польша таксама занепакоена гэтымі вучэннямі. Не вераць у цэлым у расійскай палітыцы, таму што расійская палітыка непразрыстая, невядома, хто і як прымае рашэнні, наколькі яны фактычна не адпавядаюць ніякім міжнародным дамовам. І таму ўсё тое, што гавораць расійскія ўлады, яно фактычна з'яўляецца такой шырмай для іх рэальных дзеянняў. Вось такім чынам галоўная праблема ў тым, што няма даверу расійскім уладам. Фактычна яны ведуць гібридную вайну не толькі з Украінам, а з цэлым светам, імкнучыся аднавіць свой уплыў, аднавіць свае дамінаванне, прынамсі ў гэтым постсавецкім рэгіёне. Але як адзначаюць на захадзе многія аналітыкі, гэта, канешне, не ўдасца, таму што ніхто не пойдзе на саступкі. Але Беларусь такім чынам аказалася, у выніку таго, што прыязджаюць і ўжо прыехалі гэтыя войскі, яна аказалася уцягнутая ў гэтае глобальнае супрацьстаянне, не толькі рэгіянальнае паміж Расіяй і Украінай, але і глобальнае супрацьстаянне Расіі з іншым заходнім светам. І такім чынам Беларусь губляе ў сваім іміджы як нейтральная пляцоўка, па-першае, для перамоваў па ўрэгуляванні донбасскага канфлікту, а па-другое, як краіна, у Канстытуцыі якой зафіксаваны нейтральны статус. Таму, канешне, той лозунг за мірную Беларусь, з якім заклікае Мікола Статкевіч сёння выйсці паплечнікаў, выйсці ўсіх беларусаў неабыякавых, выйсці людзей, канешне, ён мае вялікае абгрунтаванне і, перш за ўсё, у Канстытуцыі Беларусі, дзе зафісаны нейтральны статус Рэспублікі Беларусь, таму што удзел з расійскім войскам, у тым ліку з тымі салдатамі, з тымі кантынгентамі, якія ўдзельнічалі ў баях на Донбасе, у захопе Крыма, а ёсць сведчанні, што такія узброеныя фармаванні, часткі ўжо прыбылі ў Беларусь менавіта тыя, якія бралі ўдзел у гэтых баях на ўсходзе Украіны і ў Крыме, што яны прыбываюць і на тэрыторыю Беларусі, то гэта, канешне, выклікае абурэнне многіх і занепакоенасць, што Беларусь уцягнутая вось у гэтае супрацьстаянне. Што мы зараз бачым? На гэтым месцы якраз нас першы раз тады затрымалі. Мы зараз павернем, і тут стаяў гаішнік, і ён нас спыняў. Пакуль я тут не бачу ні машыны ДАІ, ні супрацоўнікаў міліцыі. Так, мы приехали уже в центр города, фактично тут Краун Плаза, неподалек стадион Динамо, який реконструюється до європейських гульнів 2019 году. Ось. Фактично мы и наближаемся до места. Никто не спинил. Микола спокойно доезжает до места акции. Ще в запасі застанеться до початку акції 40 хвилин.
Ну, хотя есть еще так, я уже так может спешаюсь сказать, я же есть мажимость спынить, это, ці будуть это только что робить милицианты под камерами, так, под микрофон. Какие-то нарады даишников каля Костричинской площади были? Так. Мы бачили. Коли ми їхали сюди, то ми бачили даїшників, каля, то есть супрацовників ДАІ на Костричницькій площі Менську, але не бачили ніяких великих автозаків, там інших сродків і силів, і не бачили там, як було шмат ОМОНу. Ну, виглядає, що такої спецподрихтовки не було, але завжди такі сили можна перекинути, підкинути, не сховати. Тут досвід показує, що це нічого гарантувати немагчыма. Хаця, якби пасля, скажем, 2015 года, ввогуле пасля пачатку расійскай агрэсіі супраць Крыма ў Беларусі, крыху улады ацяміліся, крыху збянтэжыліся і пачалі іншую палітыку, якби грунтоўных разгонаў, акцыяў не робяць, такіх вялікіх, як раней, затрыманняў. Часцей штрафуюць, выклікаюць, нешта пішуць. Вось таму верагоднасць такая, што сённяшняя акцыя, сколькі б не прыйшло на яе людзей, хутчэй за ўсё можа быць і мірнай, спакойнай, без разгону. Хіба што міліцыянт падыдзе і скажа, што разыдзіцеся, ваша акцыя не санкцыянаваная, нешта там зафіксуюць на відэакамеры. Ого, мы бачым некае там все-таки есть ОМОН. Целый автобус ОМОНа червоненький подъезжая со стяжком. ОМОН, но цивильным людям. А, люди в цивильном, ну так званые люди. Міліціянти, 100%. Ну, як Олег, як великий спеціаліст. Это их твары, их, да. В тварах познає. Олег познає по тварах. Это, значит, так, ага, где наша таксовка? Тут нехто нам хотел перешкодить рухаться на Ауди. Ну, ладно. Будем лечить, что ему треба пильней. Ось, чим Микола. Другое раз, спинение, да? да? Другое спинение было. И отсюда уже Статкевич пошел с турбой, с мегафоном. Ясно. Так, ну, где-то это нагадано. Так, так. Олегу моцно говорить нельзя, но просто некоторые... Олег кіроўцу йому особливо нельга адцягваць увагу, тому ми не будемо йому шмат. Я думаю, що потім, як ми вийдемо на площу, тоді, звісно, можемо згадати, коли не буде більш пільних різних подій. Напереді ми бачимо, стоїть на червоне світло і таксовка з Миколом Статкевичем і його жонкою Мариною Адамович. Виглядає, що стояни повинні доїхати мирно, спокійно. Вот, так что акція, принаймні, з уділом, чекається, що вона буде з уділом Миколи Статкевича. Владимир Някляєв, інший, один з керівників Білоруського національного конгресу, зараз прибуває у Білорусь з Гданська. В аеропорті він знаходиться, як казав Микола. Пропустив даишник таксовку, дозволив проехать, ну, значит, не было команды. Гэтым разом буде іначай, по іншым сцэнарыям, прынамсі. Дык вось, чакаецца, што і Микола Някляев, што Владимир Някляев таксама прыбудзе на Кастрычніцкую плошчу Менска. Вось там жа будзе нейкая гуказмысляльная апаратура. Ну, такі традыцыйны мітынг. Апрача таго, што ён прымеркаваны да правядзення этих вучэнняў расійска-беларускіх Захад-2017, конечно, он прымеркаваны да сённяшняй даты. Сённяшняя дата – гэта дзень Аршанскай бітвы, свята перамогі нешматлікага 30-тысячнага войска Великага княства Літоўскага супраць нашмат больш, утрая большага маскоўскага войска у 1514 так, 14-м, здаецца, прабачце годзе. Гэта адбылася вялікая бітва, дзе дзякуючы талентам літоўска, беларускага войска удалося перамагчы эту вялікае маскоўскае войска. Гэта лічыцца адны з найвялікшых перамогаў беларускай зброі ў гісторыі. Канстанцін Астрожскі тады кіраваў той аперацыяй, скажем так, той бітвай, і ён выйшаў з яе пераможцаў. Вялікі гетман
Константин Острожский. Таким чином ми приїхали на Костричницьку площу разом з Миколом, у сусідніх машинах, скажімо так. Ми бачимо, що вона пуста, є комунальні супрацовники, і люди в цивільному, бачу, один-два. Ось парковка закрита. Так, видать, адмыслова. Мы поки що тим часом виходимо з машини, так? Так. Ну що, ми згубили Миколу? Слухай, а ми згубили Миколу? Де Микола? А, ось Микола, так, ми його не згубили. Ось він на тим боку. Треба нам ніяк перейти так само на той бок. І вже. Ну, я хотів пройти так, але коллега-оператор подсказал, что давайте все-таки не порушать традиции белорусских демонстрантов и удельников акции. И перейдем на зеленое светло. Ну ж давайте так на зеленое, так на зеленое я правила дорожного руху виконую. З цього боку ми бачимо, вже є оператори ніяких інших телеканалів. Ось Микола все ще протягує інтерв'ю для телеканалу Белсат. Удільники підходять, молодь. Махчима так само на акцію. Ну і почекаємо Миколу, він зараз прийде, розлічившися з таксистом. Перемог, это еще раз подтвердить свою прихильность до Гитлера. Ми знову вас вітаємо, долучилися, доїхали спокійно? Так, все спокойно. Ніяких знаків? Ніяких. А що Статкевич вам сказав? Хто? Пробач, Некляєв сказав, як він випустили його з аеропорту? Я ще не телефонував і зараз буду тільки телефонувати до Русі. Я мобільний, сподіваюся, не забув у машині. Ага, він тут. Зараз до Русі, зараз потелефоную, будемо відати. Угу. Так. Чому не 19? Все-таки, може бути, 18 було б ліпше почати, бо 19 доволі темно вже в Мінську. Мені вчора таке зникло питання, коли я поглядів, що темніє, Ведаєте, що? 27 темно буде. Ведаєте, я думаю, що зараз, можливо, буде темнеть крышку позднее. Так, ой. Так. Тому що я сподіваюся, що буде сподівався, що не буде Дощу, принаймні. так, не буде дождю. Так, вот тут новый телефон и тяжко. Ну, прости, так тоді. Ми можемо стояти побач, коли... А, ви ще... Ні, нема проблем. Некляєву. Давайте повітаємося. Ну, до акції є ще півгодини, до більше часу акції. Ага. Ну, я на площі вже стою. Добре, чекаю вас. Добре, все, до зустрічі. Некляєв буде. Некляєв, просто 5 хвилин буде на площі. Ну ось, буде тут і Некляєв. Ми бачимо тут інших активістів. В тим ліку ми бачимо нашу колегу Олександру Денько, яка долучилася до нашої, збирається, може долучитися в будь-який момент до нашої трансляції. Преси то вже є, а людей може бути не так шмат, але звичайно люди підходять 10 за 5 хвилин, за 10 хвилин до акції, так що, тому що ще є доволі шмат часу. Кого-нибудь з людей, яких можна залічити до удільників акції, викажемося, дадим їм можливість виказатися. Ну ось чоловік іде, от ми його покличемо, обнімається. Можна вас?
Ну, як ви прийшли на акцію, напевно, так? Напевно, так. Скажіть, будь ласка, якою, на вашу думку, повинна була б сьогодні бути така акція у Білорусі, щоб довести владам свою позицію? Владам вже нічого не доведеш. Бо вони нічого такого не... З іншого боку, вони бояться, трусять. Я так думаю, что вот было по 3-му указу там этому вышли. Войск сколько нагнал. Я даже сочинил анекдот и попал в прессу. Я говорю, так, смотрите, ребята, вот балконы. Если бы там была квартира Лукашенко, то там сегодня висели бы обостренные кальсоны. Зрозуміло, дякую вам велике. Можна ваше міркування? Скажіть, ви активіст Національного конгресу? Я генеральный секретарь Белорусской социал-демократической партии «Народная громада». Это партия Николая Статкевича. Сергей вас зовут, так? Да, Сергей, совершенно Сергей, верно. скажите, коли ласка, наколькі поширена вот эта информация про то, что будет акцию? Ці люди ведают, достатково это для мобилизации? Насколько мне известно, об этом активно писали социальные сети. Захотят ли люди прийти, насколько они мотивированы отстаивать белорусскую независимость, отстаивать собственную честь, мы сегодня это увидим. Я думаю, что людей будет гораздо больше, потому что до акции осталось еще достаточно много времени. Ну а показчик, колькость людей, это не есть показчик, что все так, кто не пришел, думает иначе? Я уверен, то, что процент людей, которые против учений, против того, что происходит, он на самом деле гораздо больше. Но люди боятся репрессий со стороны властей, боятся увольнения. Поэтому мы иногда видим, что у нас на акциях приходит меньше людей, чем мы ожидали увидеть. І апошнє ваше міркування, яка все-таки небезпека для Білорусі і для світу в этих учениях? Як ви думаете? Прежде всего, то, что Российская Федерация демонстрирует, что на нашей территории, на территории Беларуси, они могут делать все, что хотят. То есть наш суверенитет ограничен. И если даже они сейчас проведут эти учения и уйдут отсюда, то это не значит, что они не смогут этого повторить и раз, и два, и это уже будут не учения. Дякую великий, Сергій. Ми там тим часом протягуємо нашу трансляцію. Валер Каліновський, це був я. А зараз я хочу передати слово нашій колезі Олександрі Денько. Вона протягне розмови з людьми. Ну і ми будемо далі сачити, що тут буде відбуватися. Добрый вечер, вітаю вас. Ну, вы уже ведаете, что мы находимся на площади, и тут почнется акция Миколая Статкевича. А прошлый раз, когда я вела онлайн, так само была гэтая площадь, было 3 липеня. Якраз таки 3 липеня спадар Миколай и обвестил про то, что плануе акцию на 8 вересня. И, в принципе, тогда уже было зразумело, что эта акция будет так ці інакше связанная с сумесными российско-белорусскими вучениями. Ну, вот называется она так нечакана, може бути двохсенсовна акція папярэджання. Распавяду трохі, што тут адбывалася ў цэнтры гораду. Я ведаю, што яшчэ зранку сталі вызваляць вуліцы, якія блізка знаходзяцца да Кастрычніцкай плошчы. Тут не дазвалялі паркавацца аўтамабілем, хаця звычайна гэта дазволена. Не бачыла я на свае вочы аўтазакаў, але дастаткова тут такіх грамадскіх аўтобусаў. Яны стаяць вот тут і на вуліцы Камсамольскай шэрагам. І заўважна, што ёсць супрацоўнікі ў цывільным цэнтры гораду. Гэта заўважна не толькі мне, не толькі людзям, якія звыклыя да такіх падзеяў, ну і простыя людзі падыходзілі і пыталіся, што такое адбываецца тут, чаму так шмат міліцыі, чаму перакрытыя вуліцы, і ці не дзень народзінаў Менску гэта. Ну, сапраўды, дзень народзінаў Менску вот неўзабаве меншукі і ўсе беларусы будуць адзначаць на гэтыя выходныя, але сёння, колькі там цяпер часу, праз некалькі ўжо дзесяткаў секунд, праз паўгадзіны, насамрэч, праз паўгадзіны мае пачацца акцыя, якую абвесціў Мікалай Статкевіч, і гэта акцыя папярэджання. Вот мы можам паглядзець, колькі цяпер людзей на плошчы. Гэта, думаю, што гэта паплечнікі спадара Мікалая, якія прыйшлі разам з ім і прыйшлі, ну, мэта скіравана на гэтую акцыю. Ну,
Ну, таксама вот у далечыні, у гэтым куце плошчы ён традыцыйна зарэзерваваны для начальнікаў нашых сілавых установаў. Яны там таксама ўсе ёсць у тым узвыклым для нас складзе. І больш апроч супрацоўнікаў дарожна-патрульнай службы, ну і таксама вот уже з'явіліся аператары у цывільным з відэакамерамі. Пакуль што такога надзвычайнага становішча вакол акцыі няма. Ну, як звычайна, ёсць вельмі шмат журналістаў, яны прыходзяць нашмат раней за ўсіх і складаюць на пачатку вялікую частку людзей, якія знаходзяцца на плошчы. Добрый день. Не хочете? Добрый день. Это Радио Свобода. Ці вы не размаўлялі з нашим папярэднім корэспандэнтам? Ці можна вам задаць пытанне? Не размаўлялі. Можете назваць сябе? Храпко Александр. Вы пришли разом со Статкевичем, тому, видать, вы будете удельничать у акции и ведаете, куда пришли. Да, знаю, куда пришел. Готов Николая поддерживать. Ну это, так сказать, не Николая, а белорусский народ. Его интересы отстаивать. Что это за акция, чему она важна? Хороший вопрос. Ну, вы ведаете, что акция супраць сумесных российско-белорусских войсковых вучэнняў. Ну, да, но мне кажется, что Беларусь должна быть независимой страной, не поддерживать чью-либо позицию, ну, в данном случае российскую позицию. То есть каждая страна должна иметь свой суверенитет и независимость. Ну, у нас абавязковая служба для мужчин. Вот что вы думаете про наше войско? Яким оно мусить быть? Ці вы хотели бы им служить? И, может быть, вы служили уже в войске? Я бы не хотел, конечно, служить в армии. Мне кажется, это нарушение прав человека, но это насильственное принуждение к какому-то непонятному, каким-то непонятным вещам. Армия должна быть добровольной. Тот, кто действительно хочет служить в армии, он будет служить. А так как у нас сейчас происходит, людей просто, можно сказать, насильственно забирают против их воли. Ну, такого не должно быть. Надо стремиться к демократии, к соблюдению прав человека. А про самі вучэнні што вы думаеце? Бо вельмі часта людзі кажуць, што вот мы не хочам, каб былі беларуска-расійскія вучэнні, мы хочам, каб было вот нешта іншае. А што іншае яны не могуць сфармуляваць. Вот якая ваша пазіцыя? Якое месца, якая мусіць быць пазіцыя Беларусі вот у гэтым у цэнтры Еўропы, паміж Расіяй і паміж краінамі НАТО? Ну, это на самом деле очень такой непростой вопрос. Ну, как мне кажется, Беларусь должна соблюдать независимость. И может, ну, поскольку она находится в центре Европы, так получилось, могла бы стать площадкой какой-то такой переговорной или миротворческой между противоборствующими сторонами. Ну, это, наверное, самый такой оптимальный вариант. Ну, а поддерживать чью-либо сторону, ну, не знаю. Я, например, не стал бы ни одну из сторон поддерживать. То есть и одни не правы, и вторые не правы. Ага. Дзякуй вялікі. Вось такое меркаванне мы пачулі наконт беларускага войска і наконт расійска-беларускіх сумесных вучэнняў. Вучэнні пачнуцца. Вот цяпер Статкевич дае інтэрв'ю тэлеканалу Белсат. Сумесныя вучэнні «Захад» з 2017 афіцыйна адкрыюцца з 14 па 20 верасня, пройдуць на 6 беларускіх палігонах, а яны таксама будуць адбывацца і на тэрыторыі Расіі. Ну і адразу яны выклікалі досыць неадназначную рэакцыю, хаця вучэнні праводзяцца з 2009 году, кожныя 2 гады, але сёлета, канешне, да іх надзвычайная увага, і яна прыцягнутая не толькі ўнутры Беларусі такімі асобамі, палітыкамі, як Мікалай Статкевіч, але і выказваліся наконт небяспекі магчымай гэтых сумесных расійска-беларускіх вучэнняў, і заходнія палітыкі занепакоеныя былі палітыкі ў краінах Балтыі колькасцю вайсковай расійскай сілы, якая будзе змяшчацца на тэрыторыі Беларусі. І таксама з Украіны гучаць галасы непакою пра тое, што магчыма расійскія войскі не пакінуць Беларусь пасля гэтых вучэнняў, застануцца тут. Вось з'явіўся спадар Яўген. Спадар Яўген, ведаеце, што першае пытанне вам задам? Як ваше прозвішча правильно вымаўляецца? Я кожны раз да вас падыходжу, не ведаю, як правильно паставіць Нагель. Афнагель. Яўген Афнагель, чалавек, якога мы часта бачым на розных акцыях. Цяпер вы тут. Чаму? Тому што сёння вялікае свята, сёння дзень перамогі падворчай. Это першая прычына, нам ёсць што святкаваць, мы сёння будем святкаваць эту дату. А другая прычына, таму што на нашай зямлі чужыя войскі.
І многія лічаць, я лічу, што наяўнасць гэтых войскаў у Беларусі нясе непасрэдную пагрозу нашай незалежнасці, нашай краіне. І для беларусаў зараз вельмі важна выказаць свой пратэст супраць наяўнасці расійскіх войскаў у Беларусі, паказаць, што мы гатовы абараняць сваю краіну. Зараз мы гатовы абараняць на плошчы мірнымі шляхамі, на мірных акцыях, але калі спатрэбіцца, то будзем гатовы і па-іншаму. Дзякуй, спадар Евген, вычарпальны адказ. Мы пабачылі, што на плошчы з'явіўся спадар Уладзімір Некляеў. Бачу, вы ўжо нават селфі зрабілі. Не знаю еще. Яшчэ не атрымалася? Стараюсь. Спадар Уладзімір, кажуць, вы адразу з аэрапорта. Ну так, здорово, Микола. Я нагадаю, шановне господарство, що акція... Ну так, з аэропорта, з Кракова, вот, зараз прилетел, там был форум міжнародний економічний. Треба було б, ну, по розумі, застатися ще на день, там дві важні вельми зустрічі. Але я поміняв квиток і прилетів, бо тут важнее. Щоб там не було важно, але тут важнее. Чому важно сьогодні бути тут? Ми маємо досвід України. І гэтага дастаткова для того, каб асцерагацца самых негатыўных наступстваў. Хто б што не казаў. Я допускаю, што у выніку гэтых вучэнняў такой непасрэднай небяспекі для анексіі Беларусі. Дарэчы, са мной у Крыніцы Здруі, ну, там, дзе гэты форум быў Ларионов Андрей, ну, вядомы палітолог, эканаміст. І он іншае слова, апроч анексія, у дачыненні да таго, што дзеецца з боку Расіі ў адносінах Беларусі, не ўжывае. Я у яго спытаўся, кажу, можа, якое-небудзь знойдзем іншае слово, эўфемізм нейкі. Ён кажа, ну, як яшчэ можна назваць далучэннем вялікай дзяржавай, дзяржавы малой. Так што сёння не тая сітуацыя, і папросту у Расіі на гэта сіл немашака. Але хочаш міру, рыхтуйся да вайны. Не толькі вайны там з кулямётамі, а і да духоўнай, да мужчынскай барацьбы за свабоду і незалежнасць сваёй краіны. І бачачы, як горда маршируюць тут уже тыя часткі, якія на сённяшні дзень ужо ў Беларусі па нашай зямлі, трэба сказаць, дакладней паказаць ім, што тут ёсць каму гэту зямлю бараніць. У гэтым, перш за ўсё, ідэя гэтай акцыі. І па вялікім рахунку, гэтыя пратэсныя акцыі не менш патрэбныя ўладзе, чым яны патрэбныя грамадзянам. Бо у іх нам кепска будзе, а ім будзе яшчэ горш. Ну, такім... Спадар Владзімір, а чаму гэты дзень? Ну, сёння дзень беларускай вайсковай славы, мы наўмысна выбіралі. Ну, так падпала, што тут гэтыя вучэнні пад'ехалі, але ўвогуле мы гэты дзень выбіралі менавіта дзень беларускай вайсковай славы. Ну, павінны ж усе ведаць, што в гэты дзень там ужо 503 гады таму пад Воршай на Крапівінскім полі войска Вялікага княства Літоўска 30-тысячнае ўсяго перамагло маскоўскае войска, якое у 3 разы пераважала яго па колькасці сілы. Там, ну, амаль што 3 разы там было 80 тысяч. І гэта была такая бліскучая военная перамога, тактычна, стратэгічна. Яна выявіла талент проста тых людзей, якія 5000 гадоў на гэтай зямлі жылі і рабілі тое самае, што выпала рабіць нам. Баранілі гэту зямлю, якая называецца айчынай. Ну, тады інакш называлася, але там жылі нашы продкі. Нашы продкі перамаглі. І нашы продкі пакінулі нам эту зямлю. Я там літоўцаў сустракаў таксама. Ужо менш у іх усё-такі гэтай
ну як сказаць, не братняй, не любові да таго, што гэта гісторыя не толькі іхняя, але і наша, і ў пераважнай большасці наша. От неяк яны ўжо пачынаюць паціху з гэтым мірыцца, але не ўсе, як бачыце, там вот недавно міністрка культуры заявіла, што Вітаўт, ну што яны так беларусы да Вітаўта прычапіліся, гэта наш. Хаця вот для мяне асабіста ён з дзяцінства быў мой, бо я рос на гэтых легендах. Мой дзед вельмі добра ведаў гісторыю. Ён вучыўся ў польскіх школах, і у мяне не былі засмецены мазгі толькі савецкай гісторыі. Я ведаў гісторыю ўсіх князёў, усе імёны. Мы гулялі там у войны. Ну, гулялі у немцы і рускія, але гулялі і у вялікіх князёў. Там хто Ягайла, хто Вітаўт, а хто польскі кароль. Карацей, мы маем вельмі багатую, якая проста да нас яшчэ не прыгарнулася гісторыю. Мы маем вялікія постаці ў гэтай гісторыі. Мы маем тое, што маем, чым можам ганарыцца. Гэта цяжка вельмі даходзіць да нашых людзей. І цяжка па той прычыне, што працуе прапаганда вот это, ну, прасутнасці савецкая, прычым з двух бакоў, з расійскага боку і з нашага боку, з афіцыйнага, з адтуль, з гэтай адміністрацыі лукашэнскаўскай. Яны далдоняць і далдоняць, што тут вот усё пачалося там, як мы сталі з Расіяй, там, у Савецкім Саюзе жыць. Не, неправда. Все пачалося значна раней, і мы павінны гэты шлях доўжыць. Дзякуй вялікі. Уладзімір Некляеў з'явіўся на плошчы напярэдадні акцыі, якую абвясціў Мікалай Статкевіч. Гэта акцыя, называецца акцыя папярэджання. Яна праходзіць напярэдадні расійска-беларускіх сумесных вучэнняў «Захад» 2017 і мае на мэту выказаць нязгоду з правядзеннем гэтых вучэнняў на тэрыторыі Беларусі, а таксама з самім фактам удзелу Беларусі ў гэтых вучэннях. Вот Мікалай Статкевіч дае інтэрв'ю журналістам. Я вельмі спадзяюся, што вот тут маладых чалавек ужо выйшаў з плакатам. Добрый день. Добрый день. Добрый. Что написали? Как российский солдат ушел с нашей земли, что мы незалежное государство, якое не допустить, как проходили гэтые вучэнні в нашей стране. А як вы думаете, вот русско-беларускія вучэнні не трэба, а што трэба? Якое трэба войска Беларусі? У якім войску гатовыя служыць? Я вообще не готов служить. Наши деды за нас отслужили, отвоевали, и хочется мирного неба над землей, как над головой, как наши дети не бачили гэтага ўсяго. Как у нас добрая была страна, как все жили счастливо. А куды падзець усіх гэтых салдатаў, афіцэраў, якіх цяпер у нас 65 тысяч чалавек, калі я не памыляюсь? Бацька говорит, что работы усім хапае. Кожен знайде своє місце просто і буде робити там, де він обов'язково, і там, де він должен працювати. Коли в Беларуси проводились совместные войсковые обучения, например, не с российскими войсковцами, а с войсковцами НАТО, вы бы пришли на акцию супротив этих учений? Наверное, скорее всего, пришел бы. Там, не надо нам вообще никакие учения. То есть у нас хапало войны, хапало крови, хапало слез, хапало страданий. То есть хочется жить мирно в мирной стране. То есть. Дякую. Хлопец вышел с плакатом, калі пісаўся «Русский солдат, иди до хаты». Вось яшчэ адзін з'яўляецца за мирную Беларусь. Наколькі мы маглі зразумець з выказванняў людзей, большасць усё ж такі выступае за тое, каб Беларусь захоўвала нейтралітэт, увогуле не ўдзельнічала ні ў якіх вайсковых дзеяннях і ні ў якіх вучэннях. Вы таксама, калі ласка, задавайце свае пытанні, калі раптам вы хочаце нешта спытаць, што не пытаюцца вядучыя на плошчы, у вас ёсць гарачае пытанне, якое вам баліць, калі ласка, задавайце яго ў сацыяльных сетках пад нашымі трансляцыямі. Яны ёсць ва ўсіх даступных сацыяльных сетках, а таксама на нашым сайце. Таксама, можа быць, давайце пагаворым, выказвайце свае меркаванні пра тое, ці патрэбныя Беларусі расійска-беларускія сумесныя вучэнні, якія
праводзяцца, я нагадаю, з 2009 года, а цяпер неўзабаве пачнуцца з 14 по 20 верасня. Давайте ўсе разам пагаворым, падыскутуем на гэтую тэму. І таксама падказвайце пытанні, якія вас хвалююць ад удзельнікаў акцыі да яе арганізатараў. Цяпер тут некалькі дзесяткаў чалавек, некаторых з іх ужо можна адразу сказаць, што гэта удзельнікі акцыі, вельмі шмат журналістаў, мяркуючы па тым, як аточаныя і Статкевіч, і Някляеў мікрафонамі і камерамі і тэлефонамі журналістаў. Цікавасць да гэтай акцыі вялікая. Розным чынам людзі паказваюць на свой удзел у гэтай акцыі. Вот вы дакладна удзельніца, я вас памятаю з 3 ліпеня. А чаму прыйшлі сюды? Буду говорить по-русски, ибо родной язык. Потому что надоело. Серьезно. Во-первых, поскольку я русская, то надоедает, что Кремль дискредитирует действия России как таковой. То есть русские войска здесь, это просто неприемлемо. Это можно счесть как оккупацию. Ни больше, ни меньше. И, мне кажется, что это по меньшей мере странно размещать свои войска, пусть даже на период учений в чужой стране. Попросту глупая, бредовая вещь. И неудивительно, что здесь так много народу собралось, больше, чем на предыдущих акциях. Вот так. А як вы думаеце, што Беларусі трэба рабіць вот у такой геапалітычнай сітуацыі, у якой мы апынуліся? За каго быць, з кім быць? За самих себя. Я придерживаюсь достаточно радикальных взглядов в этом, поэтому, не думаю, что стоит озвучивать, но да, за себя. Вот. А скажите, калі ласка, ваши сябры, хлопцы, яны ходзяць у войска, якія ў іх погляды? Якія ўвогуле сярод гэтага пакалення настроі наконт беларускага войска? Знаете, на самом деле у меня нету приятелей и друзей, которые отслужили в армии, поскольку мои ровесники и ровесницы, они в основном учатся в университете. Честно говоря, я была бы рада видеть их здесь, но они боятся, что их отчислят. Вот. Так что насчет армии не знаю. Дзякуй вялікі. Вот дзяўчына, якую мы памятаем па папярэдніх акцыях, таксама мае сваё меркаванне. Збольшага ўсе кажуць, што Беларусі патрэбны нейтралітэт. Цікава было б даведацца, што там кажуць нашыя гледачы і каментатары ў сацыяльных сетках. Можа быць, мне хтосьці падкажа, і мы зможам падзяліцца і іх меркаваннем у нашай трансляцыі, бо пад рознымі трансляцыямі ў розных сацыяльных сетках, магчыма, могуць быць нават і розныя меркаванні. Вот я ўжо пачала казаць, што па-рознаму людзі сябе вызначаюць. Вось дзяўчына, з якой мы размаўлялі, яна ў такой вышымайцы з прынтом адмысловым на майцы. Ёсць чалавек такім, у якога на майцы такі выразна палітычны лозунг, радыкальны. Бел-чырвона-белы сцяг адзін, другі і некалькі расцяжак, якія мы вам ужо паказвалі. Можа быць, характар акцыі, ведаце, я б, напэўна, заўважыла, што ўсё ж такі мужчын тут больш, чым жанчын і дзяўчат. Звычайна, гэта на папярэдніх акцыях было трохі па-іншаму, хаця вот ёсць група жанчынаў. Можа быць, мы да іх падыдзем, калі яны... Добрый дзень. Добрый дзень. А вы пришли на акцию? Мы в прямом эфире «Радио Свобода». А чему пришли? Потому что надоело молчать. Я жадаю, каб мое мнение улічвалася. Я громадянка своей краіны, хвалююся трошки. Я так само хвалююся. Потому что мне соромно за народ, які сядзіць у сябе дома, нешта кажут, что плохо, плохо, и молчать. А я молчать не буду, не буду. У меня есть своя громадянская позиция, и я буду яе выказывать. И мне все равно, что мне потом посадить, нешта зробить. Мне на гэта все равно, я не боюсь. А пришла я тому, каб падтрымаць. Мы разом. Нас, калі мы разом, мы непобедимы. Мы повинны ведаць, что у нас есть люди свядомые, якія ведаюць свою культуру, свою гісторыю, і нас ніхто не заставіць яе забыць. Таму я тут. А кветкі для помніка. Кветкі для помніка. Мікалай Статкевіч, у яго было пажаданне, каб прыйшлі з кветкамі. У меня такая магчымасць ёсць, таму. Добра, але вы ведаеце, што акцыя напярэдадні сумесных расійска-беларускіх вайсковых вучэнняў? У вас нейкае меркаванне на гэты конт? Супраць катэгарычна. Таму што увядуць вайска,
а потім буде Крим. Розумієте? Пройдуть хутенько референдум і навіщо та Білорусь? Не треба. Ні, нам яна потрібна. Тому русські солдати домой їдьте. До своїх матулів, не треба тут робити нам беды. Ну, все. Я супроти гэтых вучэнняў катэгарычна. Моя сям'я так само. А людзі вакол ваши суседзі, там на працы вашыя калегі што кажуць? Ці ўвогуле кагосьці гэта хвалюе? Я іх хвалюю, але яны баяцца. Яны баяцца за дзяцей, што іх у школе будуць прыцісняць. Не мяне не будуць прыцісняць, будуць прыцісняць палучаць. І маіх дзяцей таксама. Я іх не взяла зараз, таму што не змагла, яны яшчэ маленькія. Але дома ўсё зрабіла і прыйшла сюды. А у вас, можа, ёсць сыночак? А у меня 2 сыночкі. Пусціце іх у беларускае войска? Не, катэгарычна не. Ніякога войска. Беларусь мірная павінна быць. Не трэба нам кантрактныя войскі, толькі так. Ніяк інакш. Дзякуй вялікі. Вось яшчэ адна удзельніца, якая прыслухалася да закліку Мікалая Статкевіча і прыйшла нават з кветкамі. Я так меркую, што па плане акцыі будзе ускладанне кветак. Ну і музыка. Все акцыі Статкевіча славіліся такім гарачым плейлістом. Першая песня, якая тут загучала перад пачаткам акцыі Міколы Статкевіча «Воіны святла», звыклая для такого кшталту акцый музыка. Вот под «Воины святла» нагадаю, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы ў Менску і зусім ужо праз некалькі хвілінак тут пачнецца акцыя, на якую заклікаў прыйсці Мікалай Статкевіч, акцыя папярэджання. Яе мэта выказаць незгоду з правядзеннем на тэрыторыі Беларусі расійска-беларускіх сумесных вучэнняў і, у прынцыпе, наконт самога факту гэтых вучэнняў. І такія акцыі яны праходзяць не толькі ў Менску. Падобная акцыя праходзіць у Киеве. Думаю, што будзе. Такая акцыя праходзіць у Киеве, такая акцыя праходзіць у Вашынгтоне, і гэта таксама ўсё можна будзе пабачыць у нашых сацыяльных сетках і пачытаць, паглядзець і паслухаць на нашым сайце. Можна лічыць, што вот ужо пачатак акцыі, так, можа быць сотні-паўтары чалавек, хаця я ніколі не наважваюся
падлічваць колькасць людзей, але калі мы падымем вот цяпер дзеля таго, каб вы паглядзелі камеру вышэй, вы можете самі ацаніць, колькі гэта людзей. Со святым, сябры! Праз некалькі хвілін пачнем нашу акцію, пакуль крыху музыкі хай пагучыць. Ось у цэнтры малады чалавек з чырвона-белым сцягам. Напэўна, не зможам мы да яго падысці, бо музыка гучна, так? Вот ёсць нават адзін, прынамсі, удзельнік, які дакладна згадаў, што сёння акцыя праводзіцца ў 8 верасня, у дзень беларускай вайсковай славы. Пра гэта нам ужо нагадваў Уладзімір Някляеў. Самую, напэўна, значную перамогу войска, у складзе якога былі беларусы, 503 гады таму падвочы на Крапівінскім полі яны разграмілі маскоўскае войска, якое было амаль у 3 разы большае за войска ВКЛ і польскія войскі разам. Чакаем пачатку акцыі, абвясцілі, што ўжо неўзабаве яна распачнецца. Каго мы тут бачым? Ну вот Паўла Севярынца яшчэ бачым з такіх значных фігураў, якія ўдзельнічаюць у падобных акцыях. І я ўсё ж такі думаю, што, ну, напэўна, мужчынскі складнік сёння пераважвае. Мужчынаў больш, збольшага ўсе кажуць пра ўсе натхнёныя падзеі, магчымасцю выказаць сваё стаўленне да сумесных беларуска-расійскіх вайсковых вучэнняў, якія неўзабаве распачнуцца. Ну, тэхнічна яны ўжо распачаліся, бо яны складаюцца з некалькіх частак, але асноўныя самі вучэнні запланаваныя на 14-20 верасня. Не ўсе пагаджаюцца гаварыць, але людзі ўсё ж такі прыйшлі. Адна з удзельніц спадарня досыць эмацыйна казала нам пра тое, як яна перамагае свой страх. Ну, вот такіх людзей назбіралася, ну, каля 200 чалавек цяпер. Давайте скиньте мне его, когда ты мальчик, я помогу Яшчэ перад пачатком ёсць пара хвілінак, я думаю. Можа быць, вы скажаце, чаму вы вырашылі зазначыць, што сёння такая гістарычная дата? Я так думаю, што кожны, хто ведае гісторыю, перш чаргу, нашага краю, ён ведае пра гэту дату і ведае, што яна значыць сапраўды ў гісторыі і ў барацьбе супраць знешніх ворагаў і перш чаргу менавіта беларуса. Зараз, на жаль, гісторыя, я так лічу, што паўтараецца, і беларусы ўжо ў каторы раз павінны адстаяць сваю незалежнасць. Дзякуй. А ў чым вы бачыце гэтую пагрозу? Вот вы проста як просты чалавек, які жыве тут у Беларусі, вы як яе адчуваеце? Ну, гэта адчуваецца ў перш чаргу, калі глядзець у бок нашых суседаў Украіны. Гэта, на жаль, магчымы той самы крымскі сцэнар, і я лічу, што кожны павінен выйсці і высказаць, што ён пра гэта лічыць, і каб гэты сцэнар, не дай Божа, не прайшоў. А вы лічыце яго рэальным таксама для Беларусі?
На жаль, ён ідзе, але так, нейку потайку. Ён ужо рэалізоўваецца. Ну, калі палічыць тут расійскую прысутнасць, калі палічыць, колькі ўжо краіна павінна грошай Расіі, то я думаю, што ён паціху, але, на жаль, рэалізоўваецца. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Вот адзін з удзельнікаў нагадвае пра тое, што сёння дзень беларускай вайсковай славы, і ён таксама лічыць, што на Беларусі ўжо у потайкі рэалізуецца акупацыйны сцэнарый, што Беларусь сапраўды мае гэтага знешняга ворага, і ёй ёсць ад каго абараняцца. Ну, я, можа быць, пакуль акцыя не пачалася, некалькі афіцыйных лічбаў агучу у вучэннях прыме ўдзел трохі больш за 10 000 чалавек, з іх расійскіх вайскоўцаў каля 3000. І, як нам паабяцалі прадстаўнікі Міністэрства абароны, да 30 верасня ўсе яны маюцца пакінуць Беларусь, тэрыторыю Беларусі. Такім чынам суцяшаюць непакой замежных палітыкаў, якія, у прыватнасці украінскія, выказвалі такія заўвагі, што могуць расійскія вайскоўцы тут і застацца пасля вучэння. Ну, от дзяўчына з чырвона-белым сцягам, гэта Наталья Попкова. Таксама памятаю, як мы упершыню яе пабачылі тут на гэтай плошчы. Гэта было у лютым, 17 лютага, калі я не памыляюся. Гэта была адна з першых акцый пратэсту супраць дэкрэту пра дармаедства. Пасля яе Наталья, ведаем, што страціла працу і нават перабралася з Берасця ў Менск, бо там зазнала пераслед. Ну, цяпер яна ізноў тут на плошчы на акцыі Статкевіча. Ну, усе чакаюць пачатку, мы таксама чакаем. Калі ласка, выказвайце сваё меркаванне ў сацыяльных сетках пад нашай трансляцыі, як вы лічыце, ці патрэбныя Беларусі сумесныя расійска-беларускія вучэнні. Таксама, калі у вас ёсць пытанні да удзельнікаў акцыі, да яе арганізатараў, задавайце сэнсоўныя пытанні, мы будзем агучваць тут на плошчы. Ёсць там маленький хлопчик, по-моему, не, это не хлопчик, это дзяўчынка Ева. Гэта Павел Юхневич, адзін з актывістаў, які таксама прыйшоў на акцыю. Здалёку не пабачыла. Ну, пакуль не пачалося, можам паспрабаваць падысці да Паўла. Гэта не адзінае тут дзіця, вот ёсць яшчэ адзін хлопчык. Вот тут уже дакладна хлопчык. Павел, добрый день. Вечер. Чаму вы тут? Таму што сёння самае нацыяналістычнае свята для беларусаў, самае ваяўнічае, на мой погляд. Ну і таму, што не хочу, каб дачка ў Расіі жыла. А вы што Еве распавядаеце пра гэтае свята? Я і патлумачыў, пакуль мы ехалі, што сёння свята, што сёння шмат гадоў таму нашыя войскі перамаглі рускія войскі. Так што, ну, што ж тут? Трэба казаць, як ёсць дзіцёнку. Можна спытацца ў яе? Ну, калі яна не засаромеецца. Ева, паразмаўляй з цёцяй. Ева, што ў цябе за сцяжок у руцы? Чырвона-белы. Чырвона-белы, чырвона-белы. Да. А чаму ты яго ўзяла сёння сюды? Потому что ты сегодня.
Ну скажи, что сегодня, скажи. Сьогодні на свято. А что за свято? А ты какие святы любишь? Какие ты любишь? День народження свой любишь? Павел, пакуль акцыя не пачалася, ведаю, што у вас ёсць меркаванне наконт таго, што адбываецца ў Беларусі, ці патрэбнае нам гэтае беларуска-расійскае вучэнне, можете яго агучыць? Так, могу. Я лічу, што это вучэнне яны выключна некае бряцанне зброяй, старэлай зброяй на мяжы з НАТО, гэта распальванне некай напружасці, правакацыя канфлікту, гэта псаванне стасункаў з суседзямі, прычым пацярпелыя ў гэтым мы, а не расейцы. Ось, ім-то, я так разумею, все роўна, якіх стасункі з цывілізаваным светам, але тое, што гэтае вучэнне хвалююць літоўцаў, латышоў, палякаў і украінцаў, і негатыў ідзе ў наш бок, у бок, в прынцыпе, беларусаў, гэта кепска. Вось. Я не супраць таго, каб беларускае войска паўдзельнічала ў вучэннях з НАТО сумеснымі. Чаму бы не? Але я не лічу, што ёсць нейкая пагроза з захаду для Беларусі. Яна хутчэй з усходу. Дзякуй вялікі. Павел Юхневіч са сваёй дачушкай Евай. Вот калі Павел яе прывёў сюды на плошчу, патлумачыў ей, што сёння свята. А мы чакаем, калі пачнецца акцыя папярэджання. На яе заклікаў Мікалай Статкевіч. А 6 гадзіне мусіла пачацца. А 7, прабачце мяне. Разгарнули вялікі бел-чырвона-белы сцяг. А мне рэдактары перадаюць каментары, ну сцяг вельмі вялікі, я ўжо не памятаю, калі апошні раз носілі па праспекце такі сцяг вялікі. Што пішуць нашыя каментатары? Пішуць малавата народу. Ім адказваюць: не сидите в чате, идите туда. Ну вот такие дыялоги у нас адбываюцца. Нет! Ганьба! Ну где? Ну откуда ты так не говоришь? Диалект-то съебанный, я могу сказать. Давай еще! Живи вечно! Живи вечно! Напэўна, такім чынам і пачалася акцыя папярэджання. Нагадаю, што Мікалай Статкевіч заклікаў прыйсці о 7 гадзіне на Кастрычніцкую плошчу і выказаць нязгоду з правядзеннем на тэрыторыі Беларусі расійска-беларускіх сумесных вучэнняў і з самім фактам удзелу Беларусі ў такіх вучэннях. Слава Украине! Беларусь! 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 Ляты москали! Слава Украине! Давайте, может быть, будем трымацца бліжэй да Мікалая Статкевіча. Просто, напэўна, ад яго будзе залежаць, куды рушаць людзі.
Ну вот пакуль гэта ўсё, што адбываецца на плошчы. Маладыя пераважна людзі сабраліся вакол чырвона-белага сцягу. Цалкам магчыма, што і не будзе ніякіх прамоваў, і што уласна будзе вот такая... Не, Евген Ауфнагель бярэ мікрафон. Сябры, мы выходзім зараз да прыступкаў у палац прафсаюзаў, дзе пройдзе мітынг. Паціху, давайте рухацца туды. Так, усё ж таки будзе мітынг, і пакуль мітынг, я вот хацела б з гэтым маладым чалавекам, які нясе сцяг, пагаварыць. Добрый день. Вот специально хочу вам задать пытанне. Вы такі сапраўды малады чалавек і напэўна малады. І напэўна, калі б была такая вайсковая пагроза, вы б то і пашлі ў войск. Конечно, пайшоў бы. Калі будзе пагроза, то кожны мужчына павінен браць зброю ў руку і абараняць сваю радзіму. Наша радзіма — это радзіма Беларусь. Пагроза рэальная, не выключна, што год-два гэта можа быць. Таму сёння мы сабраліся, каб папярэдзіць гэтыя наступствы гэтых вучэнняў, якія праходзяць. Я заклікаю ўсіх, хто зараз сядзіць каля кампутараў, залучайцеся. А наколькі цяперашнія маладыя людзі гатовыя да таго, каб ісці ў войска і абараняць краіну ў выпадку менавіта вайсковай небяспекі? Я думаю, сярод моладзі моладзь падзеліцца на два пакалення. Это той пакаленне, якое нарадзілася да Лукашэнкі, які вучыліся па-беларуску, які бачылі чырвона-белы сцяг як дзяржаўны. Яны, конечно, в любым выпадку возьмуць зброю і пойдуць змагацца. Падзіўся іх тысячы, десяткі тысяч па ўсёй краіне. Новая моладзь запрашаем на акцыі. Трэба праверыць новую моладзь. Але бачна, што все ж таки прысутнічаюць маладыя людзі. І все наших руках. Дзякуй вялікі. Малады чалавек з самым высокім сцягам вакол яго. Ён ідзе наперадзе удзельнікаў акцыі папярэджання, на якую заклікаў прыйсці Мікалай Статкевіч. І гэтыя людзі, якія прыйшлі сюды, яны выказваюць нязгоду з тым, што Беларусь удзельнічае ў сумесных беларуска-расійскіх вайсковых вучэннях, і таксама з тым, што гэтыя вучэнні ўвогуле праводзяцца і праводзяцца на тэрыторыі Беларусі. Цяпер мы падыходзім да палаца культуры прафсаюзаў. Тут на прыступках мае адбыцца мітынг. Еще 20 лет назад, как хули мне бояться, свой железный зад. Должен был сдохнуть, лежать среди камней, так хули мне бояться этих тупых ремней. Я должен был умереть еще 20 лет назад, так хули мне бояться свой железный зад. Вось паглядзіце, як выглядае Кастрычніцкая плошча. З'явіўся нават чырвона-зялёны сцяг. Па-мому, гэты малады чалавек ужо не першы раз прыходзіць з дзяржаўным беларускім сцягам на акцыі. Чуешь коммунальные маги, житё тебя возьмем в петлю. Разумеешь, ты, что три чара парнейшего тянут землю.
выйдешь в городе, залезешь в горы и с людьми усталюешь контакт. Сразу видишь, что ты, что и сегодня не вчера, наше место метро в гитар. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпризов не будет. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Живе Беларусь! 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 Живе! Дорогие сябры, дорогие белорусы, патриоты Беларуси, мы вітаем вас на головной площади нашей країни і найперш віншуємо з нашим великим святом, Днем белорусской військової слави. Ура! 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 503 годы тому под Воршей на Крапивинском поле войска Великого княжества Литовского у складе 30 тысяч якого были переважно наши продки, перемогли 80-тысячное, амаль утрая большее московское войско. Это была блискучая военная перемога і у стратегічних, і у тактичних відносинах, бо інакше силу з такою перевагою перемогти було немагчыма. І менавіта тому сьогодні, 8 вересня, ми закликали вас на площу, каб адзначыць гэты дзень і каб выявіць наши адносіны до того, что отбывается сегодня у нашей краине. У приватности у нашей краине уже отбываются, хоть они как бы запланованные позднее, суместные войсковые белорусско-российские учения. Мы собрались не только для того, как сказать «не» утягиванию Беларуси у военно-політичные блоки, з чого і виникають подобные учения, які несут погрозу нам сегодня. Мы собрались, как сказать «не» наступствам этого утягивания у военно-політичные блоки с краиной, якая супрацьстаїться во всякім випадку, заявляє про своє супрацьстояння з блоком НАТО і з усім світом. Ми зібралися на протест не супроть Росії і не супроть русских, і навіть не супроть керівництва російського. З керівництвом російським хай розбираються громадяни Росії. Мы собрались, чтобы попередить наше керівництво, что та політика, яку вони сьогодні проводять, політика утягування Білорусі у висвітлення відносин поміж Сходом і Заходом, у воєнний конфлікт вельми небезпечна, вона погрожає будущему Білорусі і погрожає владі не менше, чем звичайним людям. І по великим рахунку протести супроть подобных учений, антимилитаристские, антивоенные протесты, потребные к этой владе, коли бы я был розом, не меньше, чем нам с вами. Мы мусим сказать «не» этой политике и сказать «так» нашей общине, ушановать
память наших предков и закласти будущее для наших нащадков. Дякую вам, что вы пришли. Слава Ещине! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Статкевич! Шановні сябри, зараз у гэтыя дні наша столица святкуе свое 950-годие. Нашей державности больше за 1000 годов. Мы заховались как народ, как нация. Мы имели свою державу и обновили ее только тому, что у каждом поколении были люди, которые ставили лёс своей краины выше за власный лёс. Життя своей нации выше за власное життя. Покуль есть патриоты, нация живе. Коли ніхто не устає за яе, коли нема тих, хто перадолел страх і выступил на оборону своей земли, гэты народ зникае и соступае месца іншим. Дякую, что вы пришли. Покуль мы тут есть, Беларусь будет жить. Сябры, сегодня нам погрожает зноў небяспека. На нашу землю приехали чужие войски. Из нашей земли будут учиться воевать с нашими соседями, с якими мы спрадвеку уживались помощь. С Украиной, с Польшей, Литвой и Латвией. Яны могут, не спытавшися у нас, тем больше они не будут пытаться в этой своей марионетке утягнуть нас в жудостный войсковый конфликт. Мы повинны сказать свое «не». Мы казали свое «не». Я вдячний тем, кто выходил у червені, у липені, да притягнуть увагу нашей громадскости, сусветной громадскости до этой погрозы. Мы уже досягнули шмат, увага притягнута. Все назирают, что тут отбывается. И они уже оправдываются. И вельми шмат шансов, что они заберут свои танки, своих солдат и приберутся отсюда. Але есть еще и немалая имоверность того, что они могут покинуть тут свои войски, свою технику, как потом скористать ее супроть нашей незалежности. Сегодня тут мы показываем, что мы супроть. Мы не дозволим это сделать. Коли люди убачат, что сапраўды так отбывается, нас тут будут не сотни, нас тут будут многие тысячи. Шановные сябры, зараз, після мітингу, ми приймемо тут резолюцію, яка викаже наше міркування. Далі ми віддамо данину поваги білоруським партизанам Другої Всесвітньої війни і нагадаємо про партизанські традиції нашого народу. Далее, после этого мы пройдем место, где будет символичная церемония принятия присяги свободы. А зараз, перед тем, як отдать слово наступному выступовцу, я еще раз хочу сказать: Беларусь живая, покуль мы живые. Живе Беларусь! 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 Дорогие сябры, дорогие белорусы, вітаю вас от імя белорусской христианской демократии. 100 годов тому десятки святаров отдали свое життя за то, как Беларусь была незалежной. Больше 500 годов тому целое поколение наших продков змагалося у Аршанской битве и інших битвах, как заховать незалежность. Народ – это не только те, кто живе зараз на этой земле. Народ – это и те, кто будовал эту державу. И наши нащадки, которые будут после нас. Тому наш обовязок сегодня оборонить незалежность, якой уже 1000 годов на нашу с вами долю выпали такие выпробования: диктатура и империя. И мы с вами повинны стать годными оборонцами своей краины.
Дорогі сябри, магчыма, вы уже бачили, что сюда приезжают чужие войски. Зусім недавно стало вядома ў Гародні, нейкі беларускі падпалкоўнік здымае нават чырвона-зелёны сцяг, вешае расійскі трыкалор у машину, бярэ кепку з надпісам «Россия» и едзе сустракаць непрошаных гостей. Ганьба! Вот ганьба! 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 Дорогие сябры, віншую вас с перамогай подворшай. Я сам аршанец, родом оттуль, и для меня это не просто дата. Усім телом адчуваю, як сотни годов лепшие белорусы становились перед мячами, перед гарматами и обороняли своим жыццём гэтую краіну. Ці зможем мы оборонить Беларусь, так ці не? Да! Ці зможем? Да! Ці зможем? Да! Ну а зараз скажите, так ці не? Потребна нам диктатура Лукашенки? Нет! Потребна нам Кремль? Нет! Потребна нам Путин? Нет! Ці потребны нам войсковые учения Захад 2017? Нет! Может быть, нам потребна незалежность? Да! Дорогие сябры, віншую вас з гэтым святом. И не забывайма, что зараз мы выходим так само из-за тых людей, якія волею прокремлевского режиму сядят у турмах. Давайте гучно запатрабуем свободы гэтым мужным людям. Жемчужному свободу, Юркойтю свободу, Комлику свободу, Полиенку свободу, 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 свободу. И, дорогие сябры, давайте зробим гэта, каб скалануліся сцены у рэзідэнцыі, каб задрыжэлі тыя рубінавыя зоркі у Крамлі, адкуль усяму свету пагражае небяспека. Гукнем: «Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!» Господь Бог даў гэтую краіну нам, а не Лукашенку и не Путину. Верим, можем, переможем, верим, можем, переможем, верим, можем, переможем, верим, можем, переможем. Вячеслав Силчев. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Шановні мої, дякую велике, що ви є. Сьогодні справді у нас з вами велике свято. День білоруської військової слави. В 1514 году со схода валили на нашу землю и были упевнены в перемозе. Уже везли 30 тысяч кайданков для наших продков. Никто не верил в нашу перемогу. Але ж мы тогда спынили Орду, мы дали час Европе, мы тогда дали час себе. Мы заховали свою незалежность. Здарился суд подворшей. Перемога подворшей. Хотя вы я что никто не верил. 25 годов тому назад весь свет побачив тысячи белорусов, які здольны оборонять самое главное, что есть у любой земли, в том любой белорусу, эту незалежность. И сегодня не вели приемно выступать вот тут менавіта. Бо в 2006 году насуперек всему и всем тут была площадь Калиновского. Як простий отказ белорусской нации на той беспредел, який был на наших землях, починаючи с листопада 96 года. Основное тут сказали мои уже коллеги. То, что российские войски на нашей земле – это небезпека Беларуси. И в Беларуси мусить хотеть людей, патриотов своей краины для того, как оборонить свою батьківщину. Мы не забываем про своих продков.
які з покоління по поколению под одним лозунгом «Бог, Айшина Гонор» боронили нашу землю и покинули эту землю для нас, для своих нащадков. Наша задача, как эта земля была завжди белорусская, она будет белорусской. И мусить самое главное. Вы ведаете, что это небезпечно для Беларуси. Вы ведаете, что это небезпечно для всех наших соседей. Але я глибоко переконаний, що перемогуть ті ГБшники, які сьогодні мають владу на всій постсовєтській просторі, і які відсиділись під час опошньої імперіалістичної війни за спинами наших дідів, і зараз пускають різні пропагандові кампанії, в тому числі примушає бідних наших людей тягати символи, з якими росіяни воювали за Гітлера. Я глибоко переконаний, что как бы тяжко сегодня не было, как бы люди не верили в то, что есть какие-то силы. У нас, у Беларуси, хватит сил для того, чтобы захватить самое главное — незалежность, суверенитет. Наш самый главный лозунг сегодня — Беларусь — это святое. Коли мы здольны будем користаться этим лозунгом, когда объединаемся для того, что наша самая главная задача — это оборона незалежности и поступовое вертание прав и свобод наших громадянов, то все будет добре с нашей краиной, яка сапраўды в центре Европы. И мы, думаю, вельми хутко все-таки вернемся туда, где мы были завжди. Тое, дзеля чаго змагались наши продки. Я глубоко переконана, что это было зроблено людьми, бо люди мацнее не люди. Тому еще раз великий вам дякую, родные мои. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Слава нации! Мы домовились, что примем зараз резолюцию нашим митингом. И слово для зачитания резолюции я представляю Евгению Евтангелю. Со святом сябры! Першым зачитать резолюцию я бы хотел сказать несколько слов. Вы ведаете, что на нашей земле зараз чужие войски. За нашей акцией мы так само сочить, глядять незалежные сайты и бачить, что белорусы готовы боронить свою родину. Але я сегодня хотел бы задать одно конкретное питание. И отказ на его повинны убачить и почуть все вороги Беларуси, все, кому косткой в горле стоит наша незалежность. Я хочу запытаться у вас тут присутных, хочу запытаться у тех, кто слушает за этой акцией про незалежные СМИ. У выпадку агрессии, у выпадку чужинской агрессии, кто из вас готов оборонить Беларусь со зброєю в руках? Поднимите руки. Я сподіваюся, гэта лес рук бачить і ў Менску, і ў Москве. Дякую. І особна подяка спецслужбам спецслужбаў і міліцыі, которые тут ёсць так само перапранутыя, которые так само подняли руки. Я сподіваюся, вы зрабілі это шчыра. Мы пропонуем принять наступную резолюцию. Мы, патриоты Беларуси, выказываем протест супраць уцягвання нашей краины у супрацьстаяння Российской Федерации с Украиной и блоком НАТО. Мы подтримливаем положение Конституции об имкнении Беларуси до нейтралитету и не жадаем присутности чужих войсков на нашей земле. Мы расцениваем войсковое обучение «Захад-2017» как погрозу суверенитету нашей державы. Мы шануем память наших продков, ВРУ Крутогорья, Синей воды, Грунвальда, Клецка, Порши, Касінераў Каліновскага, жаўнераў Слуцкага збройнага чыну и партизанов Другой сусветной войны. Мы лишим их подвиг высоким прикладом служения Айчине и папярэджваем усіх магчымых агрэсараў про свою готовность боронить незалежность Беларуси со зброей в руках. Живе Беларусь! Живе! Кто за принятие этой резолюции? Поднимите руки. Дякую. Я ще раз со святом. Живе Беларусь! Живе! Давайте
России, как нас пошли усюди, как пошли все наши вороги. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Слово передається Миколі Статкевичу. Шановні сябри, зараз ми пройдемо до площі Перемоги. Там мы отправим делегацию для ускладания кветок до помника Перемоги у гонор белорусских партизанов, как нагадать усім про партизанские традиции нашего народу и ушановать память партизанов. Далее, после этого, мы пройдем на место присяги, где отбудется символичная церемония присяги. Я одразу скажу, где будет это место. Кто ведает, где есть помник партизану в Минску? Правильно, на Якуба Колоса. Вот на фоне этого партизана, как нагадать максимум агрессорам, знову же, про то, что могут белорусы, мы проведем эту церемонию. А зараз, коли ласка, наперед. Живи Беларусь! Живи! Не залежь вас! Не залежь вас! Толькі што скончыўся на прыступках Палацу прафсаюзаў мітынг у межах акцыі папярэджання, якая праходзіць па закліку Мікалая Статкевіча у цэнтры Менску. Вот цяпер удзельнікі рушылі з Кастрычніцкай плошчы да плошчы Перамогі на ускладанне кветак. Нагадаю, што Мікалай Статкевіч абвясціў пра правядзенне акцыі яшчэ 3 ліпеня, і ўжо тады было вядома, што гэтая акцыя будзе праводзіцца з нагоды правядзення ў Беларусі расійска-беларускіх сумесных вучэнняў. І падчас мітынгу мы чулі, што была прынятая дэкларацыя, дзе нагадвалі пра Канстытуцыю Беларусі, дзе напісана, што Беларусь абавязуецца прытрымлівацца нейтралітэту, і заклікалі, запатрабавалі, каб расійскія войскі пакінулі Беларусь. Рухаемся мы прыблізна такім самым маршрутам, якім калісьці ішла самая першая пасля вызвалення Міколы Статкевіча абвешчаная ім акцыя. Я нагадаю, што тады, гэта было 2 гады таму, яны пратэставалі супраць магчымага размяшчэння ў Беларусі расійскай вайсковай базы. Гэтае пытанне тады было актуальнае. Вот бачым, што і сёння праз 2 гады тэма прысутнасці расійскага войска ў Беларусі робіцца яшчэ больш актуальнай. Колькі удзельнікаў гэтай акцыі? Ну, напэўна, гэта некалькі соцень чалавек. Як звычайна, вельмі арганізаваная гэтая калона. Сёння, можа быць, нават і больш арганізавана, чым заўжды. Наперадзе маладыя хлопцы з расцяжкамі адмысловымі. Мы з некаторымі з іх уже пагаварылі перад пачаткам акцыі. Усе яны за тое, каб расійска-беларускія сумесныя вучэнні не праводзіліся. Кажуць, што Беларусь не мусіць быць у вайсковым саюзе з краінай, якая вядзе вайсковыя дзеянні на тэрыторыі суседняй краіны. Таксама гучаць, вельмі часта гучаць галасы, што Беларусі ў прынцыпе не трэба ні з кім ваяваць, прытрымлівацца нейтралітэту. Спакойна акцыя праходзіць, ніхто не перашкаджае, і, напэўна, падчас трансляцыі мітынгу было чуваць, наколькі яна гучная, такі магутны мікрафон на гэту акцыю падрыхтавалі, што, я думаю, ўсё, што прамаўлялі выступоўцы, было чуваць. Гэта высокае месца ў горадзе. Я думаю, што вельмі-вельмі далёка разносіліся галасы удзельнікаў мітынгу. Пакуль абмяркоўваюць, што рабіць, якім чынам далей будзе рухацца акцыя. Нагадаю, што першым
пунктам прыпынку будзе плошча Перамогі, туды выправіцца дэлегацыя, каб ускласці кветкі да помніку, і некаторыя, ну, в асноўным жанчыны, хаця вот яшчэ вот Вячеслав Сівчык таксама нясе кветкі, мы бачым чырвона-белы букет. Жанчыны адгукнуліся на заклік Мікалая Статкевіча прыйсці з кветкамі, ну і далей адбудзецца урачыстая прысяга, я так разумею, гэта будзе ваенная прысяга, і такога самага кшталту прысяга вайскоўцаў новай незалежнай Беларусі, незалежнай краіне адбылася роўна 25 гадоў таму. І пра гэта, можа быць, мы яшчэ з Мікалаем Статкевічам пагаворым. Можно как-то на пары, значит, людей, я вот Большасць тут, канешне, чырвона-белых сцягоў, але я бачу хлапец, які нясе узмацняльнік, ён з украінскім сцягам, жоўта-блакітным. А таксама быў хлапец, які прыйшоў з дзяржаўным беларускім сцягам, чырвона-зялёным. Ужо не першы раз ён прыходзіць на акцыі, заяўляючы менавіта такую пазіцыю сваю. Ну, конечно, все люди, вот, которые идут напереди, это журналисты. Пакуль яшчэ вот ёсць магчымасць ісці такім досыць шырокай калёнай па праспекце. Вот хтосьці нават з аўтамабілістаў падтрымлівае. Зараз мы дойдзем да скрыжавання, пакуль калона ідзе вельмі арганізавана. І пасля скрыжавання ўжо, відаць, далучымся да людзей, пагаворым з людзьмі. Пакуль у Менску ідзе акцыя супраць расійска-беларускіх сумесных вайсковых вучэнняў, такая самая акцыя праходзіць і ў Вашынгтоне. Яе вы таксама можаце назіраць у нашай трансляцыі. Польшу ніколі не забудзем. Stop Putin's aggression. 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 Belarus. Free
як ми бачимо, У Вашингтоне собралися люди, які так само протестують у Беларусі сумесних беларуска-расійскіх вайсковых вучэннях. І там асноўны слоган, які люди выгукваюць, гэта «Стоп агрэсіі Путіна». удзел бяруць каля 10 чалавек. Нагадаю, што пікет адбываецца на супраць рэзідэнцыі расійскага пасла. Калі ласка, пішыце, ці мяне чуваць. Зараз я падыду да арганізатараў і запытаюся пра мэты гэтай акцыі мітынгу. Вось гэта Слава Бортнік. Ці можна некалькі пытанняў вам задаць? Калі ласка, чаму прысвечана сённяшняя акцыя? Сённяшняя акцыя прысвечана пратэсту супраць манеўраў Захад-2017. Гэту акцыю арганізуе беларуска-амерыканскае задзейнічанне базы. Чому менавіта сёння і чаму вы лічыце, што гэтае вучэнне нясуць пагрозу незалежнасці Беларусі? Сёння, таму што вучэнне пачынаецца на наступным тыдні. І мы таксама 2 дні таму прысутнічалі на пратэсце супраць агрэсіі, расійскай агрэсіі ў Грузіі. Сёння таксама запрасілі наших сяброў далучыцца да нас. Расіяне далучыліся, таксама чакаем палякаў, украінцаў. І база лічыць, што гэтае вучэнне нясуць пагрозу суверэнітэту Беларусі, а также бяспекі ў ўсходняй Еўропе. Таму база заклікае Злучаныя Штаты, НАТО, Калону, якая рухаецца ў межах акцыі папярэджання, трохі разбілі на пешаходным пераходзе. Так супрацоўнікі праваахоўных органаў нават атачылі з некалькіх бакоў, але выглядае, што гэта выключна для таго, каб людзі не выходзілі на праезную частку. І таксама супрацоўнікі дарожна-патрульнай службы тут рэгулююць рух калоны. Мікалай Статкевіч заклікаў працягнуць. Конечно, вельмі шмат аўтамабіляў рухаецца па праспекце. Пятніца, вечар, людзі вяртаюцца да хаты, і некаторыя аўтамабілі нават і падтрымліваюць удзельнікаў акцыі гукавымі сігналамі. Я ўжо прапаную далучыцца, як бы увайсці ў калону і пагаварыць з людзьмі, што людзі з якімі думкамі ідуць. Тут такое трохі ўжо надвор'е не надта святочный, такі дробны дождик. Добрый день. Можно задать вопрос? Да, мы в прямом эфире «Радио Свобода». Вы идете побач со стягом, вы удельница акции. Да. А чему вы пришли? Как? Чему? А я не хочу, чтобы у нас было так, как на Украине. Имею в виду, что там российские войска. Мне это совершенно не нравится. Хотя я русская. Но все равно в стране Беларусь не должно быть российских войск. И от них сейчас можно ожидать чего угодно, потому что Россия себя так проявила. Люди вельмі часто, беларусы вельмі часто кажуць, што баяцца менавіта расійскага войска. Вот а ў чым гэтая пагроза для Беларусі? Вы яе адчуваеце? Ну, сейчас не отчуваю, но я вижу, что творится на Украине. Это же оккупация, это же вообще вещи какие-то невообразимые. Я поэтому не хочу, чтобы была здесь такая ситуация. А вы кажете, что вы русская. Вас не крыўдзіць, что люди часам кажуць, ну, не вельмі добра про русских? Понимаете, это же говорят насчет правительства, армии. Ну, Путин, ну его это... верхушка. А обычные люди такие же, как везде. Везде одинаковые простые люди. Дякую, великий. Дякую. Дякую вам.
Павел, можно вас оторвать? Павел Севярынец, я один з удзельнікаў, арганізатараў акцыі папярэджання, якая ідзе цяпер праспектам самым цэнтральным у беларускай сталіцы. Павел, я ўжо всім задавала пытанне, якую пагрозу мы ўсе бачым, все люди, которые тут выказваліся наконт гэтых вучэнняў. Вот як вучэнні праводзяцца з 2009 года. Чаму менавіта цяпер гэта стала актуальна? Менавіта цяпер мы бачым паслядоўнасць. 2008 год пасля вучэнняў акупацыі часткі Грузіі, 2014 год пасля вучэнняў акупацыі часткі Украіны і зараз на шэрагу Беларусь. Мы бачым, што Расія вядзе вайну супраць усяго астатняга света. Расія збіраецца аднаўляць імперію. І мы бачым, што ў гэтых вучэннях удзельнічае не заяўленая колькасць, а значна большая колькасць войскаў і тэхнікі. Вучэнні праходзяць уздоўж усіх заходніх межаў Расіі, як быццам бы колам атачаюць Прыбалтыку, ствараюць пагрозу ўкраіне. І мы бачым, што гэта крамлёўскія стратэгіі, крамлёўскія генералы зноў палохаюць свет бразгатаннем сваёй зброі. А вы кажаце, што больш удзельнічае войск і тэхнікі, чым заяўлена. А па чым гэта відаць, можаце сказаць? Я думаю, што это відаць уже нават па першых выніках грамадскага назірання, якое ідзе. Нашмат болей войскаў прыбыла ў Беларусь яшчэ да пачатку вучэнняў. Напрыклад, не заяўляліся ні Гародня, ні Памежжа з краінамі Балтыі ў якасці палігонаў, але там ужо зараз ездзіць тэхніка, там ужо зараз страляюць, праводзяць нейкія вучэнні. Вот сёння нават столькі стала вядома. Мы ведаем, што людзі без апазнавальных знакаў з'явіліся на вуліцах многіх буйных беларускіх гарадоў, якія не павінны нават быць па шляху да гэтых палігонаў. Сам я неаднойчы на ўласныя вочы бачыў тэхніку, інжынерныя войскі. Бачна, што гэта значна большы размах, чым тыя 2000 жаўнераў, пра якія гаворыць Расія. Скажите, калі ласка, вот адчуванне, я памятаю, што ў 2013 годзе сапраўды ў Беларусі было такое моцнае адчуванне магчымай вайны. Цяпер як, па-вашаму, яно узмацнілася, яно прыцішылася, як людзі сябе паводзяць, што яны думаюць? Ну, магчыма, частка людзей, якая глядзіць расійскае тэлебачанне, увогуле не ўспрымае это вучэнне як пагрозу. Тыя, хто разумеюць, што Расія гэта пагроза вайны, яны ўжо чулі шмат заклікаў да абароны незалежнасці, але менавіта цяпер адрозненне сітуацыі ў тым, што расійскія войскі ўжо ў Беларусі. Яны ўжо ў Беларусі, і можа за одну ноч сітуацыя памяняцца так, што мы прачнемся ў краіне пад расійскім сцягам. Мы ведаем, што войска гатовае здраджваць. Ужо прыведзеныя прыклады, калі беларускія вайскоўцы мяняюць сцяжкі, мяняюць форму і гатовыя сустракаць новых гаспадароў з Крэмля. Гэта ўсё пагроза. Калі у свой час падобныя рэчы адбыліся в Украіне, то мы павінны зрабіць з гэтага высновы і быць на варце, быць гатовымі абараняць незалежнасць. Дзякуй вялікі. Павел Севярынец, адзін з лідараў беларускай хрысціянскай дэмакратыі і таксама удзельнік акцыі папярэджання. Як мы бачым, актыўны удзельнік, менавіта ён цяпер кіруе рухам колонны, якая ідзе да плошчы Перамогі, і там Мікалай Статкевіч заклікаў ускласці кветкі. Не шкадуем далоняў, нам патрэбная незалежнасць! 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 Ну, я рассказываю, что проезжала маршруткой в районе, в Лебельском районе. И видела много людей, которые зарабатывают грибами, ягодами. И вот больше всего меня поразила девочка лет 12. У нее такое было горькое выражение лица. Она как старушка сидела вот так, руки подставила. Видно, что она не продаст, а ей деньги очень нужны. Я просто проехала, я заплакала, не могла смотреть. Так много людей страдает, не доедает, не одевается. Сколько это может продолжаться, не знаю.
Вялікі людзі з рознымі думкамі прыходзяць сюды. Ну, вот новый слоган, які гучыць, з такой расцяжкай, з такім плакатам прыйшоў малады чалавек на гэтую акцыю. Ён якраз уразіў нас тым, што сказаў, што ўвогуле не хацеў бы ўдзельнічаць ані ў якай вайне. Як вы думаеце, Беларусі варта рыхтавацца да вайны? Нет. А с кем? Пытаюсь. Ці по Беларуси кто-то погрожает? Ну, знаете, как во время 41 года Швейцарии удалось сохранить нейтралитет, также и мы должны это сделать. Даже если есть, будет такая необходимость, чтобы был нейтралитет. Не вступать ни за одну, ни за вторую сторону. А як вы думаете, можна спыніць цяпер гэтае вучэнне, калі ўжо ёсць такая дамоўленасць даўняя паміж Беларусью и Россией? Что теперь робить? Ну, это надо, чтобы возникла какая-то ситуация, и только потом делать какие-то выводы и от чего-то отталкиваться. Пока трудно сказать. Дякую вялікі. Деду за победу! Калюна удзельнікаў рухаецца па праспекце, падхапайпілі лозунг, які часта быў у расійскамоўным інтэрнэце напярэдадні 9 траўня. Спасибо деду за победу. По-белоруску. По-беларуску таким дедом апынуўся Константин Острожкі, под кіраўніцтвам якога у 1514 годзе адбылася перамога над маскоўскім войскам. І гэтую перамогу у Дзень беларускай вайсковай славы сёння 8 верасня святкуюць і беларусы. Чамусьці калона спынілася, напэўна, нам трэба падысці наперад. Можем! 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 Русский солдат, иди домой! Русский солдат, иди домой! Русский солдат, иди домой! Русский солдат, иди домой! На кожнай акцыі з'яўляюцца новыя лозунгі. Вот цяпер гэта такі лозунг, расцяжка з гэтым заклікам нават з'явілася на шляху да аднаго з палігонаў нядаўна, на якім таксама будуць адбывацца сумесныя расійска-беларускія вучэнні. Нагадаю, што яны пройдуць з 14 по 20 верасня, і мы цяпер наперадзе калёны удзельнікаў акцыі папярэджання. Это людзі выйшлі выказаць сваю нязгоду з тым, што Беларусь удзельнічае ў сумесных вайсковых вучэнняў з Расіяй і наконт таго, што гэтыя вучэнні праводзяцца на тэрыторыі Беларусі. Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Таким вузким мосце праз Свіслыш. Цяпер выйдзем на
больш широкі тротуар, і можна будзе ізноў вярнуцца да людзей, пагаварыць з імі. Нагадаю, што акцыі пратэсту супраць правядзення сумесных расійска-беларускіх вайсковых вучэнняў праходзяць не толькі ў Менску, адбыліся і ў Кіеве, і ў Вашынгтоне. Мы наближаемся до площади Перамоги, а я вот бачу пару, з якой я хочу поговорить, и уже, видать, не перший раз. По-моему, на попередней акции мы с вами так само размовляли, так? Тема, якая, з нагоды якой гэтая акция скликана, она вам близкая? Ну, да, мы все боимся России, мы не хотим воевать. Россия отрабатывает учения со своими врагами, которые не являются врагами нам. И это просто акция агрессии даже в отношении Беларуси, потому что они в один момент могут просто взять и отобрать нас и лишить нас той свободы. Что вы думаете на конт цяперашняга беларускага войска? Ці готовыя вы служить? Нет, не в этом войске менавіта. Какого бы войска вы хотели, ці трэба Беларусь? Нам нужна свободная армия, по желанию, чтобы люди, которые сильно хотят служить, могли служить. И какой-то все же стимул, не считая вот казарм и ничего более. А ваши сябры что думают? С охоты идут молодые люди теперь у войск? Да, многих призывают. Я вот бегаю от армии сейчас, прячусь всеми силами. Кажется, меня найдут. Ну, а так все... Сапраўднай войны что вы будете робить? Будем оставаться и воевать, видимо. Но не хотелось бы. Однако, если выбора не останется, то будем стоять здесь, уйдем в леса, будем учиться на ходу в боевых условиях. Дякую. Вот еще вашу сяброку так само хочу спытать. Я памятаю, что на Чорнобильскім шляху вы были первый раз, так? Да. Ну, як ваши ураження теперь от всех акций, на яких вы... Я уже бачу, вас 3 липня так само вы были, да? Да. Я не услышала вопрос. Какие ваши уражения? Чему протягиваете ходить? Есть некий вынік от того, что вы вот тут присутствуете? Ну, понимаете, если прекратить это все делать, так все и останется. А так мы что-то делаем, и что-то обязательно будет. Что думаете на конт вучения? Я хочу жить в Беларуси и чувствовать безопасность. То есть, когда эти учения будут проходить, это уже не будет безопасностью, я считаю. А вот у нас кіраўнікі наши, звычайно, вельмі ганарацца тым, што ў Беларусі стабільнасць, сапраўды бяспека, няма войны. А вы себе адчуваеце ў бяспецы па завучэнні? Ну, понимаете, кіраўнікі, они будут все делать, чтобы... Ну, они говорят, а этого нету. То есть, мне кажется, даже те, кто сюда не приходит, они не чувствуют безопасность у нас. Вот. Дякую вялікі. Дзяўчына, з якой мы размаўляем амаль падчас кожнага стрыму. Першы раз заўважылі яе на Чорнобильскім шляху, і яна першы раз прыйшла на акцыю такую пратэсную. Наколькі я памятаю, яна нават студэнтка. Вот трэба было запытацца, як у яе там на месцы вучобы. Мы наближаемся до площади Перамоги. Тут по плане мусіць быць сфармаваная дэлегацыя ад удзельнікаў гэтай акцыі з кветкамі і пайсці іх ускласці да помніку. Ну, гэтым часам дождж трохі мацнее, але цярпіма. Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе!
мы падыдзем трохи бліжэй да Статкевіча і Някляева, яны ідуць зусім наперадзе, але яны будуць прымаць рашэнне, як будзе праходзіць гэтае ускладанне кветак. Извинимся, я им скажу, что это поедем красиво не спускаться. Я пойду спокойно там. Спускаемся, тут есть переход нерегулируемый. Поверьте. Да, одразу закрамай там. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! На площі Перамоги. На площі Перамоги, вот хто не ведае, ёсць падземны пераход. Я пропоную накіраваць делегацию людей для складання кветок до помника Перамоги. Усіх остатніх я пропоную притягнути. Рухайте. Нема заперечення? Дякую. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Верим! Можем! Переможем! Верим! Можем! Переможем! Верим! Можем! Переможем! Организаторы митингу приняли решение накіраваць делегацию для ускладання кветок до помніку Перамоги на площі Перамоги. Тут складаны такі трохи логістичны маршрут, там вялікі падземны пераход. І, канешне, усе людзі не маглі б туды змясціцца. І накіраваная дэлегацыя рушыла складаць кветкі. А колонна працягвае рух. Российский жовнер, иди домой! Российский жовнер, иди домой!
делегація складає квітки до монументу на площі Перемоги. Кальона протягує руку. От тепер перші шереги спинилися, як колона знову сформувалася. Партизаны! Напевно, все ж таки люди вирішили почекати. Вірно, Сергій складає руки. Ми за цей час ще зможемо вибрати людей, з якими хотілося поговорити. Добрый день. Ви, от я йду в цій колоні і думаю, кілька тут справді людей, які готові будуть пойти на війну. Треба про це думати. Ви готові? Главное, на войну за что? За что вы готовы пойти на войну? За что я готов? За свободу. За свободу готов. Як ви думаєте, хтось погрожає тепер Білорусі? Є у Білорусі вороги? Конечно. Можете їх назвати? Да, Кремль. Я не говорю Россия, я говорю Кремль. Кремль враг. Россия далеко не вся. Россия это Татарстан, Башкирия. Много народов. Буряты, венки. А Кремль, да, Кремль враг. З чого менавіта ви робите гэтую выснову? От мне люди кажуть, що вони відчувають небезпеку, що вони відчувають, що може бути війна. А по чим ви це відчуваєте? Да потому что Донбасс и Крым это уже реально. Это уже есть. И мы это все видим. И там идет война на Донбассе. И Крым это уже не украинский Крым. Ну плохо лежал, просто забрали. Почему бы и Беларусь не забрать? Вполне себе страна. Более-менее дороги. Может даже получше, чем в России. Че? Пойдет, я думаю, сгодится. Может быть такое, что вот просто белорусы сами погодятся? Пробачьте, я не услышал. Ці могут белорусы сами погодиться стать часткой России? Пойти под Россию, в смысле? Лично я нет. За других не могу сказать. Но это для меня равносильно, как пришла бы семья какая-нибудь там ко мне и сказала: слушай, давай будем жить вместе, но деньги мы тебе будем давать, сколько посчитаем нужным. Ты зарабатывай, мы у тебя возьмем, а потом тебе дадим, сколько тебе надо. Как сейчас происходит в России. Вот. Татарстан уже там заставили потесниться немножко с денежками. Ну и из остальных возьмутся. Чечня на особом довольствии живет. Ну а с Беларусью не знаю, как будет. По-разному может быть. Дякую велике. Коли ласка. Скажите, так или нет? Лукашенко! Нет! Путин! Нет! Кремль! Нет! Российская армия! Нет! Учение! Нет! Диктатура! Нет! Империя! Нет! Беларусь! Да! Беларусь! Да! Беларусь! Да! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живи!
Солидарность! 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 Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! І хоч Миколай Статкевич просіў, каб калона працягвала рух, але ўсё ж людзі стаяць і чакаюць, пакуль вернуцца сюды лідары. Вот Миколай Статкевич ужо тут, і калона рухаецца ізноў. Была скіраваная дэлегацыя для таго, каб ускласці кветкі да помніку перамогі, а цяпер людзі ідуць да месца прысягі. Яна мае адбыцца каля помніка партызану на плошчы Якуба Коласа. Я вот падыду да спадара Миколая Статкевича, я не ведаю, можна да вас звярнуцца. Ці ўжо мы згадвалі ў эфіры пра тое, што адбывалася 25 гадоў таму, і што, уласна, я так разумею, паўтарэнне гэтай падзеі мусіць адбыцца цяпер, так? Зараз не паўтарэнне, ўсё ж такі тады была іншая сітуацыя. Тады ішла гаворка адначасова, так бы мовіць, про аднаўленне беларускай гісторыі, про нагадванне пра славутыя падзеі, а таксама пра адаптацыю, падпарадкаванне беларускай арміі законам Беларусі. Тады была іншая, там быў вайсковы выразны акцэнт. Зараз, калі мы не маем спадзяванняў на тое, што беларускае войска будзе бараніць незалежнасць Беларусі з усходу, пры пагрозе з усходу, зараз мы апелюем проста да грамадства. Зараз акцэнты іншыя. Нібыта дзяржава ёсць уже столькі год і войска, а незалежнасць дзяржаўныя структуры бараніць не гатовыя. Зараз мы просто актывізуем грамадства. Зараз мы апелюем да людзей не вайсковых. Кожны чалавек, нават грамадзянскі, можа цяпер прыняць гэтую сімвалічную прысягу і выказаць сваю гатовасць для того, каб абараняць Беларусь. Я думаю, это найперш не юрыдычны крок, гэта унутраны крок, это некі маральны, сімвалічны жест. Скажите, калі ласка, 25 гадоў таму вот адчувалася такая сітуацыя, што шмат хто ў Беларусі будзе ўспрымаць Расію як магчымага ворага, ўспрымаць яе як пагрозу? На жаль, у 92-м годзе большасць насельніцтва Беларусі была не разумела незалежнасці. Я дагэтуль памятаю вынікі тых сацыялагічных апытанняў. 26% за незалежнасць, 40% супраць, астатнім па барабану. І, скажем так, пытанне абароны незалежнасці тады былі задачай патрыятычнай меншасці. Але тады ўсё ж такі дзяржава рабіла некія крокі ў той бок, хай непэўныя, мы яе штурхалі, прымушалі. А зараз тое, што за гэта дзесяцігоддзе адбылося, гэта ў пэўнай ступені працэс дваякі. Дзяржава рабілася ўсё больш не беларускай, а грамадства прывыкала да сваёй краіны. І прыхільнікаў незалежнасці зараз падаўляючая большасць. Таму, я думаю, на іх можна зараз толькі абаперціся. Спадар Миколай, вы ўсё ж такі як вайсковец, як ацэньваеце гатовасць Беларусі, увогуле становішча Беларусі у вайсковым плане? Да чаго мы гатовы? Што мы можем? В маральным плане беларускае войска не гатова бараніць незалежнасць ад пагрозы з усходу. Па сутнасці, в маральным плане мы філія расійскае войска. Дзякуй вялікі. Да Миколая Статкевича яшчэ вернемся. Ён нам патлумачыў, што будзе адбывацца на плошчы Якуба Коласа. Живе!
цяпер мы проста ў цэнтры гэтай калоны, як вы можаце чуць і бачыць, яна ўжо такая падмоклая пад дажджом, але па-ранейшаму рашучая, вясёлая і вельмі-вельмі гучная. Можем! Верим! Можем! Вера! Можем! Верим! Можем! Все рухаюцца да плошчы Якуба Коласа, і Мікалай Статкевіч патлумачыў нам, што там будзе адбывацца. Там кожны чалавек, незалежна ад таго, грамадзянскі ён ці вайсковец, можа прыняць сімвалічную прысягу і такім чынам выказаць сваю гатовасць да абароны краіны. Мы ў прамым эфіры. Я бачу, што вы скандуеце таксама разам з усімі. Да, вы удзельніца, да? Удзельніца. Скажите, чаму менавіта ў гэтай акцыі удзельнічаеце? Ну, я супраць акупацыі, супраць дыктату Москвы і наогул супраць лукашызма разам з рашызмам. Ой! Мы з вами апынуліся пад сцягам. Я думаю, што ён нас схавае трохі ад дажджу. А скажите, калі ласка, вы адчуваеце, ёсць у Беларусі ворагі? Ворагі? Расія першы вораг. Чаму так? Чаму вы так думаете? Мы забыліся сваю мову, сваю гісторыю, назву сваёй краіны. У нас усё гэта адабралі, у нас памяць адабралі. І зараз трэба прайсці вялікі шлях, каб усё гэта вярнуць. Зараз у нас ёсць пагроза, што ў нас адбяруць зямлю. І мы будзем проста калоніяй, без усякага права голасу. Ну, я так разумею. І шкада, што народу не малавата. Але пратэст ёсць. І я спадзяюся, што беларусы будуць прачынацца, прапаганда робіць сваю агідную справу. Дзякуй вялікі. Свобода! Свобода! Вось яшчэ адна з удзельніц патлумачыла нам, каго яна лічыць галоўным ворагам для Беларусі. Мы ўжо ўсё хутчэй набліжаемся да плошчы Якуба Коласа. Люди не стамляются кричать, не стамляются активно выказывать свою позицию. Колькі часу? Напэўна, гадзіну уже тягнется. Да, уже 1,5 гадзіны тягнется акция. Пачалася на Кастрычніцкай плошчы, быў мітынг, прынялі рэзалюцыю супраць з патрабаваннем таго, каб расійскія войскі пакінулі тэрыторыю Беларусі, а таксама з патрабаваннем, каб Беларусь перастала удзельнічаць і праводзіць на сваёй тэрыторыі сумесныя з Расіяй вайсковыя вучэнні. І цяпер фінальны этап гэтай акцыі набліжаецца. На плошчы Якуба Коласа будзе такая цырымонія сімвалічнай прысягі, якую могуць прынесці ўсе тыя, хто гатовы абараняць сваю краіну. Так нам патлумачыў Мікалай Статкевіч. Я спадзяюся, ў сацыяльных сетках ужо вырашылі больш-менш ці патрэбныя Беларусі сумесныя з Расіяй вайсковыя вучэнні. Гэта пытанне, якое абмярковае, над якім думае кожны
з удзельнікаў гэтай акцыі. У кожнага ёсць сваё меркаванне. Напэўна, такое ж меркаванне ёсць і у тых, хто назірае за нашай трансляцыяй. Ось хлапец з жоўта-блакітным украінскім сцягам. Можа быць, ён таксама пагодзіцца нам што-небудзь сказаць? Можна? Добрый дзень. Чаму вы з Украіны? Сёння вот я размаўляла з людзьмі, амаль кожны згадвае Украіну, згадвае прыклад Крыма, згадвае Донбас. Я асабіста прыйшоў падтрымку выказаць украінскаму народу за іх мужнасць, таксама нашим добраахвотнікам, якія на баку незалежнай Украіны воююць, тому што мы ж бачым, як чым пагражае усходні наш сусед. Зараз небяспека такая узнікла, што незалежнасць пад пагрозай. Гэта ж самае каштоўнае, што ёсць у нас. Таму мы не хацім вайны. Я асабіста не супраць Расіі, но я супраць прысутнасці гэтых войскаў. Гэтыя войскі развязалі крывавую бойню на Донбасе. Крым акупавалі. Мы ж бачым, як адбывалася ў Крыму, як у Прыбалтыцы ў 40-м году. Спачатку ваенная база, а потым псевдорэферэндум і все. І Прыбалтыка ў складзе СССР, як і Крым. Таму, на жаль, што людзей не шмат сёння. Я асабіста адчуваю гонар за сябе, за гэтых людзей, хто прыйшоў, хоць іх не шмат сёння. Спадзяемся, што калі-небудзь десяткі тысяч, сотні выйдуць. Так, і... Як вы думаеце, калі будзе рэальная пагроза, людзі выйдуць, якія вот сёння не выйшлі? Выйдуць, канешне, таму што ёсць тыя, канешне, хто будзе з кветкамі сустракаць агрэсара. Такія людзі ёсць, на жаль. Яны ва ўкраіне былі, і ў нас ёсць. Но пакуль, у нас, ведаеце, людзі, яны ў першую чаргу думаюць, як пракарміць сабе, дзяцей сваіх. Яны пакуль не думаюць пра незалежнасць, як яны говорят. Мы ж на хлеб гэта не намажем, эту незалежнасць, сцяг, мову вашу. Многія ж мову не ведаюць, беларускую. Но у меня на працы асабіста ніхто беларускай мовы не ведае. Для них галоўнае гэта заробак, праца, сям'я. Вот што галоўнае для них. Но калі не будзе незалежнасці, не будзе свайго кавалка зямлі, не будзе і свабоды, і не будзе ні калбасы. Разумееце? Таму спадзяемся, што не будзе вайны, што у будучым мы выйдзем з гэтага саюза, з Расіі, і будзем рухацца ў еўрапейскім накірунку. Але ўсё гэта будзе вырашацца на выбарах, на свабодных, сумленных выбарах. Ўжо пасля таго, як гэты рэжым будзе пахаваны. Таму зараз гэта немагчыма. Пра выбары нейкія казаць. Пры гэтым рэжыме выбараў быць не можа. Дзякуй вялікі. Адзін з удзельнікаў з украінскім сцягам. Доўга нам тлумачыў, чаму менавіта з жоўта-блакітным сцягам ён прыйшоў сёння на эту акцыю папярэджання, і ягонае тлумачэнне таксама добра адлюстроўваюць усе іншыя выказванні людзей, з якімі мы сёння гаварылі. Канешне, прыклад Украіны, прыклад Крыма, прыклад Донбаса моцна людзей хвалюе, насцярожвае. А мы рухаемся да фінальнай кропкі акцыі папярэджання, якую праводзіць Мікалай Статкевіч разам са сваімі паплечнікамі. І гэтая акцыя сабрала людзей, якія выступаюць супраць правядзення на тэрыторыі Беларусі расійска-беларускіх вайсковых вучэнняў і таксама супраць самога ўдзелу Беларусі ў такім вайсковым саюзе з Расіяй. Калі мы
дойдем до помніка партызану, Миколай Статкевич закликал собраться менавіта там. Там будет символичная церемония присяги. И кожный, кто готовы обороняць свою краіну, як кажа Миколай Статкевич, можа да гэтай цырымоніі долучыцца. Ну, уласна, нагода, з якой людзі сёння сабраліся, гэта сумесныя расійска-беларускія вайсковыя вучэнні «Захад» 2017. Асноўная частка іх пройдзе з 14 па 20 верасня на 6 беларускіх палігонаў, фактычна па ўсёй тэрыторыі Беларусі. Вучэнні гэтыя адбываюцца не ўпершыню, а з 2009 году кожныя 2 гады. Былі нават вучэнні, на якія прыязджалі і на якіх удзельнічалі і прэзідэнты краінаў. Але сёлета да гэтых вучэнняў адмысловая ўвага, і некаторыя замежныя палітыкі выказвалі непакой з нагоды таго, што вялікая канцэнтрацыя расійскіх войскаў блізка да іхных межаў, і таксама з Украіны гучаць галасы на самым высокім узроўні з трывогай пра тое, што расійскія войскі могуць не пакінуць тэрыторыю Беларусі пасля таго, як вучэнні скончацца. Прадстаўнікі Міністэрства абароны Беларусі ў сваю чаргу запэўніваюць, што да 30 верасня ўсе расійскія вайскоўцы пакінуць тэрыторыю Беларусі. Ось уже люди досягнули площі Якоба Колоса. Хлопцы с колонкой, подойдите, пожалуйста, до помника. Я не тут, я где-то. А тут? Все. Микрофон. Все есть. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Верим! Можем! Вера! Можем! Верим! Можем! Вера! Можем! Верим! Можем! Вера! Можем! Цяпер гучыць гімн «Магутны Божа». Живи
Шановні сябри, зараз ми перейдемо до процедури урочистої присяги свободи на вірність Білорусі. Я буду повторять текст присяги по сказам. Вы будете повторять, робить паузу, подчас этой паузы вы будете повторять со мной. А я хочу порадиться с вами. Тут есть святар, и он хотел бы перед початком присяги прочитать молитву. Я разумею, что могут быть люди разных конфессий, и вогуле, скажем, люди, которые не верят в Бога. Чи есть перечення? Нема. Тоді я передаю слово святару. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, який єсть на небесах, да святиться ім'я Твоє. Да святится имя Твое. Да прийде воля Твоя. Да прийде воля Твоя. Як у небі, так і на землі. Як у небе, так и на земле. Хлеба нашого наденного. Хлеба нашего наденного. Дай нам на сьогодні. Дай нам на сегодня. І збав нас від лукавого. Избав нас от лукавого. І не зведи нас у зману. И не веди нас у звону. Вот Твоя влада. Вот Твоя влада. Есть навеки. Есть навеки. Вечные. Навеки вечные. Аминь. Аминь. Шановні сябри, приступаем до церемонии присяги. Зважай, повторяй за мной. Я патриот Беларуси. Я патріот Білорусі! Клянуся! Клянуся! Змагаться за свободу и незалежность моей країни. Змагатися за свободу і незалежність моєї країни! Клянуся! Клянуся! Бережи Беларусь у сердце моим! Бережи Білорусь у серці моїм! Бороните ее от любого ворога! Бороните її від любого ворога! Клянуся! Клянуся! Быть верным Беларуси! Быть вірним Білорусі! Ніколи не зрадить моїм сябрам! Ніколи не зрадить моїм сябрам! Які змагаються за вольну Отчину! Які змагаються за вольну Отчину! Живе Русь! Живе! Живе Русь! Живе! Живе Русь! Живе! Дякую, сябри! Дякую всім, хто був сьогодні з нами, хто дійшов до кінця. Мы показали, что будем змагаться за Беларусь. Живе Беларусь! Я зараз от ім'я Ради Белорусского национального конгресса повідомляю вам про наступну акцію. Вона відбудеться 20 кастричника у Мінську і буде називатися «Марш обурених білорусів 2.0». Дякую, сябри. До зустрічі на вулицях Мінська. Дякую. Дякую вам! Белорусская служба «Радио Свобода». Мы в прямом эфире на площади Якуба Колоса. Тут завершается акция попереджения. Только что вот мы почули, як Владимир Некляев сказал, развітаўся з удзельнікамі акцыі папярэджання, на якую заклікаў прыходзіць Мікалай Статкевіч. Акцыя пачалася ад Кастрычніцкай плошчы. Вот цяпер мы дайшлі да плошчы Якуба Коласа, дзе адбылася такая урачыстая цырымонія сімвалічнай прысягі. Згортваюць ужо бел-чырвона-белыя сцягі. Вот быў такі вялікі бел-чырвона-белы сцяг, пад якім ішла калона людзей па праспекце. Я нагадаю, што падставай мэтай гэтай акцыі стала выказванне нязгоды людзей з правядзеннем на тэрыторыі Беларусі сумесных беларуска-расійскіх вайсковых вучэнняў, і таксама сам факт таго, што Беларусь удзельнічае ў гэтых вучэннях і знаходзіцца
знаходзіцца ў вайсковым саюзе з Расіяй. Шмат людзі казалі пра тое, што адчуваюць небяспеку, адчуваюць пагрозу і прыводзілі ў прыклад сітуацыю ва ўкраіне. Быў хлопец, вот нават, можа быць, яшчэ яго і пабачым з жоўта-блакітным украінскім сцягам, які якраз сказаў пра тое, якім цяпер пагрозлівым прыкладам для беларусаў з'яўляецца украінская сітуацыя, і выказваў салідарнасць з украінскім народам. Напэўна, некалькі сотняў чалавек удзельнічала ў гэтай акцыі, амаль 2 гадзіны яна доўжылася. Спадзяюся, ў сацыяльных сетках усе прыйшлі, прынамсі сфармулявалі сваё меркаванне наконт той тэмы, на якую мы тут разважалі на працягу 3 гадзінаў у сваёй трансляцыі. Мікалай Статкевіч пры канцы акцыі абвесціў пра наступную 20 кастрычніка марш абураных беларусаў 2.0. Пра яе таксама будзе дадаткова паведамляцца ў сацыяльных сетках, і дакладна мы з вами сустрэнемся на трансляцыі з гэтай акцыі, а гэтая акцыя скончана, і сканчаецца наша трансляцыя. Усяго найлепшага. Я не планировал идти, но даже я добрался сюда просто.